Падарожжа за 200 кіламетр мы здзейснілі за паўгадзіны да весны, 29 лютага. А вы ведаеце ўвогуле, што такое за 200 кіламетр? Гэта імя нарыцательнае, якое абазначае землю Магілёўшчыны, што знаходзіцца далей Магілёва, адлегласць да якога ад Мінску акурат 200 кіламетраў і ёсць. Ёсць такая чутка, што служэнне на тых землях нібыта караюць святароў, бо рэгіён непросты. Але мы пакуль не правяралі. Вось і вырашылі прысвяціць гэтаму апошні дзень зімы. Едзем у горкі да ксяндза Андрэя Кеўліча. В основной частке программы «Голос покликания» мы, конечно, мусим задавать такие пытания звычайные про походжанне, про становление особы, про выборы ў дзяцінстве и так далее. Тому пачнем спачатку з сям'і і нараджэння. Ведаю, што вы з Гарадзеншчыны. Але ж вас занесла. Ну так, занесла. Сам я родом з Гродзеншчыны, з Мастоўскага района, з вёскі такая, вёска Радзявічы. Можа больш, яна не такая вядомая у Беларусі, больш можа ведаюць вёску Гудзівічых, это ад нас там некалькі кіламетраў. Ну не ту на самой справе, не ведаюць, але ок. Ну але так, то есть вёска Гудзівіча хаця бы вядомая тым, што там ёсць музей этнаграфічны, якім кіраваў Алесь Белакос. І ён так на ўсю рэспубліку як бы вядомы такі даволі. А вёска Радзівіча звычайная вёска, парафія, да якой прыналежыць вёска Радзявічы, гэта парафія Вялікі Эйсманты, такая даволі вядомая парафія на Гродзеншчыне, шляхецкая, можна сказаць, хоць ужо, напрыклад, вёска Радзявічы, то там у нас не ўсе католікі, там у нас 50 на 50 прыкладна, да, то есть у самой вёсцы, але мірна жывуць людзі. Але вы па нараджэнні не былі католікам? Не, потому что... Ну, это не стыдно, ничего, нормально. Так, бо я так большасць, як паглядзеў вашай перадачы, то ўсё ж такі святары больш... Здаецца, хіба толькі ксёндз Ігар, да, расказаў пра тое, што ён быў... Я нават не быў праваслаўным, я сябе не лічу такім праваслаўным, я лічу, што я быў ахрышчаны ў праваславі. І нават гэта здарылася таксама выпадкова, можна сказаць, тому што я нарадзіўся 7-месячным, як это называецца, ну, недоношаным. Вось, і там здарылася так, што лекары, ну, не той укол нейкі зрабілі, і як бы гэта стан пагоршыўся, і трэба было, ну, я быў пры смерці, можна сказаць, і трэба было пахрысціць тэрмінова. Ой-ой. Паколькі старэйшая сястра была пахрышчана ў царкве праваслаўнай, то было прынята рашэнне пахрысціць мяне таксама ў праваславі. Аргументацыя такая даволі, ну, такая, была такая. Выжыве, знойдзе сабе дарогу. Такая была аргументацыя. І так сталася, скажем так. Ну, відавочна выжыў. Пахрысцілі мяне, як бы выжыў, вылечылі. І так было жыццё. Пасля, вось, цягам часу, у 14-м годзе, у 2000... Калі вам было 14? Тады, калі мне было ўжо 14 гадоў, я спачатку выпадкова папаў, можна сказаць, у касцёл у Эйсмантах, а да гэтага толькі... А што значыць выпадкова, перапрашаю? Выпадкова, таму што катэхетка, дырэктар школы ў Радзявічах, арганізавала батлейку на Божае нараджэнне, і ім патрэбны быў святы Юзеф. Святы Юзеф, ён ж многа не гаворыць. Я там ўсё на польскай мове, у нашых старанах там, ўсё на польскай мове, а святы Юзеф многа не гаворыць, увогуле там нейкіх слоў не трэба было. Вось. Ну і запрапанавалі мне паўдзельнічаць у гэтай спектаклі, можна сказаць. І зрабілі гэтую батлейку, пасля нават ездзілі ў іншыя парафіі, прадстаўлялі гэта так. І ў касцёле трэба, спачатку ў школе зрабілі, а пасля ўжо і ў саміх Эйсмантах. І такім чынам я папаў спачатку так выпадкова ў касцёл. Пасля пачаў ездзіць таксама выпадкова. Чаму пачаў ездзіць? Таму што пробашч нашай парафіі, ён вельмі клапаціўся пра тое, каб людзям даць магчымасць, каб яны маглі прыехаць да касцёла з такіх аддаленых вёсачак, да, то есть 10-15 кіламетраў. Ён што зрабіў? Купіў аўтобус на парафію, дамовіўся з парафіянамі,
каб скидваліся там на топліва, на паліва, і парафіянін ездзіў, сабіраў. То есть спачатку ехаў у адзін бок парафіі, збіраў людзей, пасля прывозіў да касцёла і ехаў у наш бок. А пасля, вядома, зноў жа разводзіў таксама спачатку той бок, там вот Занявічы, у той бок, там, адкуль арцыбіскуп Станёўскі наш, у той бок развозіў, а пасля нашыя. І мы, я ездзіў, можна сказаць, спачатку просто для кампаніі са сваімі сябрамі, каталікамі. Мы ездзілі там, спачатку, пэўна, і ў касцёл, там рэдка падпадалі, таму што там быў базар, мы там хадзілі сабе, што-нибудь куплялі, увогуле там з сябрамі спаткацца з нейкімі знаёмымі, то есть такое. Ну, а ўжо праз год дзесьці так атрымалася, што нават мои сябры гэтыя перасталі так ездзіць, можна сказаць, яны ездзілі ўжо там з бацькамі на машынах, а я далей працягваў ездзіць ўжо менавіта ў касцёл. Да? То есть у мяне там была сваё месца нават пры такім слупе самым далёкім. Вось я там мала што бачыў, пэўна, бо так далекавата да алтара. Можа, не ўсё разумеў, але вось менавіта пачаў вучыцца малітвам. Вучыўся, дарэчы, скажем так, я ўж увогуле не ведаў польскай мовы, а вучыў польскую мову праз мульцікі. Прыязджаў да хаты і глядзеў, у нас там, пасколькі недалёка ад мяжы, то у нас там польскія каналы цягнуць. І я глядзеў, спрабаваў зразумець, пра што гаворка. Вось, а пасля паціхоньку некалькі разоў хадзіў і пайшоў на катэхезу таксама, да? То есть гэта наша дырэктар школы на катэхэткай была і запрасіла таксама на катэхезу. Хадзіў на катэхезу і у 14 гадоў я падрыхтаваўся да першай камуніі. Гэта быў, ну, напэўна, самы такі, я лічу, самы сур'ёзны крок. Прыняцце святой камуніі было першы раз, такое вельмі свядомае. Ну, так, не зусім там проста было ўсё з самім перажываннем, таму што так атрымалася, што мама у той час ужо не была з намі, у сэнсе, яна кінула нас трошкі, ну, так, як это сказаць, каб... Яшчэ это выражаць некаторыя, да, можна? Паглядзім. Ну, так атрымалася, што да гэтага моманту у нас атрымалася, што мы з папай жылі разам, адны, получаецца, а мама, ну, жыла ў іншым месцы. То есть она нас, ну, пакінула, можна сказаць, да, то есть часова. Вось. І таму так, хоць жыццё было такое непростае, у сэнсе трэба было ўставаць у 6... А колькі вас было там братоў, сясцёр? У мяне 2 сястры і я, получаецца, старэйшая і малодшая сястра. Ну і так атрымалася, што сёстры пашлі больш за мамай, скажем так, то есть мы засталіся з папай, да, то есть, а мама, ну, старэйшая сястра, яна ўжо вучыцца пачала ў той час, паступіла, а малодшая жыла ў бабулі па мамінай лініі. Вось. І так атрымалася, што на першай камуніі мой тата был не зусім цвярозым состоянии, можно сказать. То есть мне было вельмі сорамна, ну, то есть так атрымалася. Ну, але тым не менш, это было перажыванне такое даволі сур'ёзнае. Вось. І таму пасля я хадзіў пілігрымкі, Гродна Тракелі, хіба разоў 5 хадзіў, напэўна. Сам адзін з усёй сваёй сям'і? Так, сам адзін з усёй сям'і. Ну, але менавіта з катэхэткай нашай Сіднеўскай Ірыны Іосіфаўнай, якая з'яўляецца маёй такой духоўнай мамай, я лічу, з якой, можа, цяпер не так часта мы з ёй маем такую контакт, такі, там, звонім ці там общаемся, ну, в сэнсе, размаўляем, але гэтая сувязь такая духоўная есть. Ну, я прямся лічу. Я ёй вельмі ўдзячны за тое, што ў свой час яна запрапанавала мне і гэтую роль і запрасіла на катэхезу. Бо калі б гэтага не было, можа, я прыйшоў бы пасля да касцёла калісьці, таму што не ўсё так было, ўсё ж такі, аказваецца, пасля я толькі праз гады даведаўся, што аб тым, каб я стаў католікам, вельмі малілася мама папы,
якая каталічка з Беняконі, з парафіі Беняконі. Это вёска Дзягутка, такая хутар такі. Ужо сюдай памяці моя бабуля Галена, яна, оказывается, па-першае, малілася аб тым, каб я знайшоў такую дарогу да каталіцтва, але таксама малілася, каб я стаў ксяндзом. Я пра гэта не ведаў. Вы адказалі на пытанне, якое я не задала, потому что шукаем заўжды бабулі. Бабуля ёсць. Ну, але гэта сколькі там, гэта на адлегласці, так, мы прыязджалі там... Вы думаете, на адлегласці малітва не дзейнічае? Не дзейнічае, конечно. Ай, ідзі сюды. Конечно, дзейнічае, але, ведаеце, просто праз гады, так як даведваешся, потом оказывается, што хтосьці маліўся аб гэтым. Бо я до гэтай поры, так прызнаюся, не маю такого адназначнага адказу, а чаму я стаў ксяндзом. Я не ведаю, як я до такого дакаціўся, як так сталася, але ў той жа час, калі аналізуеш сваё жыццё, то бачыш, што па сутнасці варыянтаў занадта не было. Хоць зноў жа я вёў нармальнае жыццё і нават даволі такое бурнае, такое ў сэнсе, такое актыўнае дастаткова, то так паз склаўся, што сапраўды, што гэта была, а першы раз увогуле нейкія думкі, нават не было іх, конечно. То есть, я говорю, я ж не быў не то, што не міністрантам, я ні аднаго дня не быў міністрантам. Я не прыслугоўваў, не ўдзельнічаў у гэтых працэсіях, напрыклад, эўхарыстычных ці штось. А вот пасля таго, як вы прынялі першую камунію і сталі такім паўнапраўным членам. Цяжка было, увогуле цяжка было нам фізічна нават стаць, допустим, міністрантамі, бо трэба было б загадзя прыязджаць, да, на святую імшу, а мы прыязджалі дзесьці за 5 хвілін да імшы. То есть это ўжо як бы нават часам і спазняліся, да, то есть на некалькі хвілін. Ровар не варыянт быў? Матацыклам і роварам, мапедам я ўжо ездзіў пасля, як стаў семінарыстам, пасля мяне нават міліцыя астанавальвалі некалькі разоў. Але султана дапамагала, бо правоў я не меў, але ўсё ж такі удавалася адгаварыцца нейкім чынам. То есть там людзі такія даволі зычлівыя. Вось. Можна было б, напэўна, ездзіць роварам, але калі была магчымасць ехаць аўтобусам, ну, то есть, то ведаеце, навошта праз балоты ехаць, там, у нас па прамой дык праз балоты, а если па асфальце, то кіламетраў, напэўна, 12, можа 15 10, так. Ну, як бы далекавата ўсё ж такі. Ну, то есть, ну, і я говорю, што спасаў гэты аўтобус, які прыязджаў, для дзяцей і моладзі было бесплатна. Гэта ж увогуле. А дарослым людзям было ахвяраванне, да, то есть, але там яшчэ і калгасы скідваліся, я ведаю, на паліва, таму там усё было так даволі так сур'ёзна, скажем так. Хоць таксама прыколы былі, таму што едзеш і кола ўзрываецца, напрыклад, да, то есть на аўтобусе. Поўны аўтобус людзей. Прыкольна. Не ведаю, ці можна гаварыць пра гэта. А чаму не? З кім не бывае. Я ўвесь час думаю пра такія простыя рэчы, з якіх пачынаецца вялікі шлях. Ну, вось аўтобус ксёндз купіў, вось батлейку зладзілі, вось прапанавалі ролю, і вось цэлае жыццё, якое перамянілася. Ну, а так увогуле нейкія першыя, скажем так, думкі, ну, вось мяне такіх на святарскім гэтым шляху две асобы, якія паўплывалі непасрэдным, вельмі непасрэдным чынам, што я ўвогуле ёсць на гэтай дарозе. Гэта, перадусім, катэхетка Ірына Осіпаўна. Ну і таксама мой пробашч, отец Караль Барнасць, паляк, рэдэмптарыст, монах, які, ну, зноў жа, цяпер як успамінаеш, ён хадзіў па калядзе да ўсіх, каб вы разумелі. І нават часам не запрашалі, у сэнсе там, да, то есть ён проста прыходзіў, кажа, я памаліцца, а пасколькі у нас там сем'і змешаныя, то ў кожнай сям'і, па сутнасці, у кожным доме мае, што там католік быў. Які гэта католік, у сэнсе, ці ён практыкуючы, гэта іншая справа, а вось Олег хадзіў. Ну і да нас таксама прыходзіў. Да нас прыходзіў, бо ведаў, што бацька ахрышчаны у каталіцызме. Бацька, калі быў на месцы, бо часам працаваў проста, да, то есть, калі яму шчасціла, то ён працаваў, а калі не шчасціла, то ён рэзка хадзіў, шукаў работу, каб уцек, ну, было пэўна сорамна трошкі, да, што ён там не ходзіць у касцёл, не практыкуе. Вось. Але ён заўсёды, отец Караль, заходзіў да нас, маліўся з намі,
І дзесь як было я яшчэ быў нават не ў касцёле, не хадзіў да касцёла, а ён так калісь прыйшоў і так узяў мяне там не абняў ці што і кажа: во, гэта будучы ксёндз. Хіханькі, хаханькі, тады гэта было, мне ўжо было гадоў 7. Да, то есть... Это уже другі прызнак. Бабуля, ксёндз, які патрапаў па галаве і сказаў: так, то есть такое было штосьці, да. Ну, а ўжо тады, калі пачаў хадзіць у касцёл, скажем так, то есть вядома, то есть это ўжо вот это конец 90-х гадоў, пачатак 2000-х, у 2003 годзе, конечно, паўплывала вельмі шмат это тое, што ў нас былі прыміцыі ксяндза Юрыя Сцерабея. Ну, прыміцыі для вясковай парафіі гэта заўсёды нешта такое перажыванне, да, то есть это і вітанне неопрэзбітара, гэта і цэлебрацыі першай святой імшы, можа яго трэба забраць. Не трэба, няхай сядзіць, чаму. Гэта вельмі ўзнёсла, і тады вось менавіта таксама закралася, это то есть 10-й, ён, бачыце, чмыхаець. Няхай чмыхае. Не, чмыхаець. Будзе пану Вы мне не хочаце распавядаць, што было далей, што ли? Не, я просто говорю про тое, што ксёндз Юрый, во-первых, так сталася, што як я прыйшоў до касцёла, ён ужо быў семінарыстам, то есть клерікам. Ну, я бачу, як ён там уже сутану апрануўшы, да, прыязджаў, там чытанне чытаў, не? А калі ўжо ксяндзом стаў, і вось гэтая прыміцыя была, тут была такая, прызнаюся, была такая думка, а можа мне пайсці вось такім шляхам, што я хачу нешта такое падобнае. Хоць я ад гэтага уцякаў ўсё ж такі. Як толькі мог, калі закончыў базовую школу, закончыў яе вельмі добра, ну, з чырвоным дыпломам, ці як там называецца, паспрабаваў паступіць на электрыка у Гродна. Мяне бралі без экзаменаў, без всякіх нейкіх праблем. Было толькі одна праблема, па сутнасці. Я дальтонік. Зусім? Ну, у мяне цветаанамал, то есть это разновиднасць такая дальтанізма. Хоць, зноў жа, некаторыя святары нават сумняваюцца, кажа, можа, ты ўсё ж такі прыкалваешся, але сапраўды, ну, ёсць такая, да, то есть ёсць такая праблема ў сэнсе, ну, я путаю, я блытаю колеры. І мяне бралі з радасцю, кажуць, ну, ім, ведаеце, ну, бо это тоже такое ПТУ было, да, то есть, ну, можна сказаць, каледж, да, то есть по электрике, это, кажу, мы, ну, з радасцю, кажа, до нас прыходзяць, там, тады яшчэ былі пяцёркі, да, кажа, до нас прыходзяць там з тройкамі, ну, то есть, а тут, як бы, 5-0, да, то есть, як бы, кажа, мы, да, вот, возьмем, нават закрыем вочы на тое, што у вас ёсць эта праблема. Але у нас проблема, каждые полгоды у нас комиссия медичная, да, то есть, кажа, может здариться так, что вы будете учиться, а потом вас просто выкинуть за то, что вы не год. Вось, не атрымалася, пошел в среднюю школу, то есть, пошел в среднюю, и там уже, знову же, это переходный возраст, да, то есть, 15-16 годов, ну, нормальный человек, да, то есть, в сенсе, зноў жа быў такі перыяд такой, што уже як бы ты надта дарослы, сябе адчуваеш такім дарослым, всякія кампаніі і так далей, то есть я там трошки не так, неправільна распачаў сваё навучанне ў сярэдняй школе, то есть з'ехаў, ну, до 4, пэўна, тады якраз увялі 10-бальную сістэму і увялі, выйшло здесь так. Ну, нават тройкі былі, прызнаюся, так сорамна сказаць, нават тройкі былі па 10-бальнай сістэме. Вось. Але пасля ўсё ж такі выйшла, кароче, сярэдні бал мне ўсё-такі у сярэдняй выйшаў 8,5, таму як бы не кепска. Нават. Можна было в універ ісці далей? Так, можна было. Вось. Ну і 10-м я так трошки закінуў гэта практыкаванне касцёла, можна сказаць, таму што зноў жа там і дзяўчаты, всякія, ну, то есть розныя. Нормальнае жыццё. Так. Можна было працягваць. Вось, можна было працягваць. Вось, і пасля у 11 класе мы яшчэ таксама вывучыўся на права трактарыста, дарэчы. Не зусім законна, можна сказаць, таму што
экзамены-то я мог здаваць, але допуск да экзамена гэта таксама медычная картка. Вось, і так атрымалася, што трошкі, ну, за мяне прайшоў акуліст другі чалавек. Я и это вырежу. От программы не останется ничего. Вся программа суцэльная рэзка. Потому что, ну, бо справа ў тым, што дальтоніку можна мець правы толькі любительскія, аматарскія. Это як? Професійныя не можна. Аматарскія, это калі ты дома на пульте машинку ганяешь? Не, в сэнсе, на легковушку звычайно можна мець, але ўжо на таксі, напрыклад, працаваць я б не змог бы просто. Хотели бы? Не, я ў сэнсе, я нават, ну, то есть, ну і вось 11 клас, гэта такі перыяд быў такой развагі, куды ўсё ж такі, таму што заканчваецца гэтая школа, і трэба кудысьці паступаць. Хацеў быць то ли настаўнікам, то ли ваенным нейкім, ну, але звярнуліся ў ваенкамат, ну, у сэнсе, каб пайсці. Я чуть не стаў нават спартсменам, дарэчы. Спартсменам чего? Па грэблі. Ну, гады. Приехали, короче, ну, у нас есть в Мостовском районе, ну, в Мостах есть спортшкола Олимпийского резерва по гребле, и приехали набирать. А я, ну, занимался трошки спортом, волейбол, там, бег, туда-сюда, приехали набирать. И не взяли меня конкретно, хоть я подходил, все, кажу, берем, а поглядели на дату народжения, все, капут, не подхожу. Месяц не хватило. Получается, ну, в смысле, я с 86-го года, а ходил за 87-й. Да, то есть, и когда они приехали год назад, то отрымалось. А они приехали, ну, то есть, набор был не того года. Ну, так отрымалось. Вось. И хотел, добра, пойду на военного. Сказали, что со твоим зроком только у стройбат. Ну, так что мне у стройбат? Я хотел в какой-нибудь ВДВ, что-нибудь такое, не? То есть, по-серьезному. Ну, не отрымалось. Это... И все ж таки, так само, с такими духовными размовами с отцом Каролем, с пробышчем, он запропоновал, каже, паспробуй. Каже, я бачу тебе як святара. Ну, то есть это было, ну, уже, можно сказать, в такой духовной размове, да, то есть тет-а-тет. И, вядома, поскольку он был редемптористом, а я нават, поскольку тады уже калі пачаў хадзіць у сэнсе там вот, у 9 класе, да, то есть я нават з'ездзіў, прынамсі один раз я, напэўна, быў на такой, ну, з'ездзе маладых людзей, якую арганізавалі рэдэмптарысты, то есть, ну, монахи, якія працуюць у Шучыне, в Гродно, да, то есть я быў, вось, а поскольку яны рэдэмптарысты, мы іх называлі трактарыстамі, вось, і ну, і отец Кароль мяне пераканаў тым, што можна паспрабаваць, прынамсі паспрабаваць, без нейкіх всяких обязательстваў, да, то есть это, в принципе, такое. Самое было прикольно тады, калі быў апошні экзамен у школе, да гэтай поры помню, матэматыка, я здаў на 10, не хацелі ставіць, тому што, ведаеце, з вёскі, і пасля, ну, просто як было, многія, па-першае, тады этой сістэмы 10-бальнай, яна толькі ўваходзіла ў жыццё, і таму не вельмі хацелі ставіць там добрыя, такія высокія ацэнкі, азнакі. Чаму? Таму што пасля з вёскі, допустим, ты едзеш у горад, ну, і ты атрымліваў дзесятку, ну, девяткі, десяткі, ну, так. А пасля ў цябе там 6-кі, 7-кі, напрыклад, не? Я не знаю, ну, мне падабалася математика, мне падабалася физика, математика, то есть химию не любил бы, я, ну, уже формулы-то любил выводить, а вот с этими всякими препаратами, то у меня по-разному выходило. Я ну, с этим дальтонизмом связано, я часом не так мешал, как треба. Ну, это опыты всякие некие ставить. І вось апошні экзамены, матэматыка, здаю вельмі добра, прыйшлося ім ставіць дзесятку ўсё ж такі. Ну і все так, ну куды ж ты пойдзеш паступаць? Хоць зноў жа у нас 17 чалавек всього было ў класе, не так шмат,
і не так шмат вучылася, дарэчы, ну, у сэнсе пробавала вучыцца хоць штось рабіць, да? Бо у радзявічых то ўвогуле, па сутнасці, там з некалькі чалавек вучылася толькі 2. Ну, так, пробовали учиться больше-меньше, да, то есть, ну, это я и еще один хлоп, ну, одноклассник мой, а остальные, ну, так, пробыли школу, да, вось, а уже у сярэдняй было трошки больше, ну, але то, так само, там, я за шоколадки домашку робил другим, то есть, нормально, то есть, в принципе, зараблял на этом, то есть, такая бизнес-идея была такая, вось, и пытаются у меня, куда будешь поступать. Скажу, пойду на ксенза. И, видите, это был шок, конечно. То есть, это первый был шок, это наставники, у яких открытые очи, якія, по-перше, спочатку їх заткало трошки, тому що до гэтага не спрачаліся паміж сабой, бо хотели пераканаць, бо мой наставник физики хотел, каб я ішоў на наставника физики, да, то есть там з математики так само были такие прапановы. Боюсь нават подумать, про что марил наставник физкультуры. До гэтага мы дойдем еще далей. Наставник фізкультуры якраз вельмі адэкватны чалавек, Анджей Рышардавіч, які казаў, які падтрымліваў, вучыў нас, ганяў, трэба сказаць таксама, каб мы не ленаваліся, бо так, нават былі такія нейкія асягненні, это, скажем так, хоць не ліча на тое, што як бы і лянота была, то ўсё ж такі былі таксама там нейкія асягненні. Вось, але пра спорт далей дойдзем. Ну я так кажу, пайду на ксенза, ты дурны, не трэба гэта табе. І гэта, ведаеце, першае было ўражанне, таму што гэта сказала, можна гаварыць, каталічка, практыкуючая кожную нядзелю да касцёла. Ну і гэта было так першае, да, то есть, ну, хаця, ну, але, конечно, я перад гэтым яшчэ паразмаўляў з Ірынай Восьманай, якая сапраўды, раней яшчэ, пасля размовы з айцом Каралем, я пагаварыў з Ірынай Восьманай, да, мяне падтрымала. То есть, не, ну, скажем так, не сказала, что дурны ці што, а тут менавіта такое. І такое першае расчараванне было, да, што мяне не разумеюць, але гэта, як бы, я не сказаў бы, што занадта паўплывала. Больш паўплывала тое, што стаўленне бацькоў, можна сказаць, таму што, ну, бацька быў катэгарычна супраць. Я разумею, чаму, у нейкім сэнсе, таму што адзіны сын, ну, у сэнсе прадаўжэння роду людскога, у сэнсе сям'і, фаміліі, прозвішча, да, яно і так такое Кеўліч не такое частае, скажем так. Вось, тым больш, што там і па лініі сясцёр бацькоў бацькі, то таксама там, ну, не працягнецца род, скажем так, Кеўліч уже ўсё з нашага боку. Ну, по факту все. Так. Ну, молодец. Вось. Конечно. Мама таксама была, я не сказал бы, что ахвотная, але для того, каб паступіць, пайсці ў монахі, у рэдэмтарысты трэба было вучыцца ў Польшчы. Я быў непаўналетні, і патрэбна была, для того, каб атрымаць візу і выехаць за мяжу, трэба была згода абоіх бацькоў. Ну, бацька не надта хацеў эту згоду даваць, ну, а маму таксама прыйшлося ўгаварваць. Ну, і трэба было проста у адзін дзень проста паехаць там, на канкрэтны дзень, дамовіцца на канкрэтны час для таго, каб яна вось эту падпісала гэты дазвол. Яна не прыехала, і так я не пайшоў у монахі. Только з-за гэтага? Так, ну, у сэнсе, ну, і тады адбылося такое, вось, это вось было самае такое расчараванне, да, тому што, ну, я хачу, а мне не даюць магчымасці. Яны, прынамсі, з вами паразмаўлялі? Яны сказалі вам што-небудзь? Ці проста не прыйшлі і ніяк не... Не, ніхто нічого не размаўляў. Не, у сэнсе, я гэта адчытаў як тое, што гэта, ну, як не лёс, да, то есть не судьба. Ну, і былі ў мяне прэтэнзіі да Пана Бога, што як так, я хачу, а не атрымліваецца, ну, значыць, таксама гэта не той шлях. А гэта ўсё адбываецца
у перыяд, калі вось пасля экзаменаў яшчэ там некалькі, можа, тыдзень да гэтага выпускнога, нешта такое, да, то есть, ну, да, это, ну, і я, можна сказаць, кідаю касцёл, ну, у сэнсе, кідаю так канчаткова, у сэнсе, што, ай, зараз мне гэта не трэба, гэта не маё. На выпускным так атрымалася, што пасля... Так, это не надо. Ну, скажыце, ўжо пачалі. Ну, болезнь мне, можа, вырэжаце. На выпускным мне прызнаецца ў любові, у каханні аднакласніца, з якой мы сварыліся ўсе гады. Ну, гармону зыгралі ў сэнсе, у мяне ў сэнсе, ну, то есть, значыць гэта, а тут адкінулі, а тут, як бы, так атрымліваецца, ну. Што я раблю? Я кідаю касцёл і іду працаваць трактарыстам у калгас наш мясцовы. Ну, я ж права зрабіў. Іду працаваць. І ўсё там, бы, залецанне, гэты перыяд, я нават предложение зрабіў. І яна нават згадзілася. І слухачкі такія зараз, і? Была толькі ўмова яе. Пасля этой умовы я сказаў, пашла ты ў баню. Жанчына, а цяпер увага. Каб не нарабіць памылак. Яна сказала, на што табе ты касцёл, вяртайся ў царкву, і все будзе хорошо. И тут я так смеюсь, я говорю, что я оборонил веру. Я сказал, пошла ты в баню. И все, она пошла в баню? Да, пошла в баню. Ну, в смысле, и больше не верталась из яе? В смысле, ну, она вообще там замуж вышла. Все нормально. Уже на наступный день не за вас? Нет. Какая темная история. И в этот час я просто, ну, да, я ей сказал, скажем так, отшил, як так сказать, да, то есть отшил, ну, не, у сенсі, мы приняли решение разойтись, як там, ну, расстаться, да, вось, і я просто працаваў трактарыстам, гэта час быў сенакоса, час, зноў жа, ну, працы такой, да, летам у калгасе працы вельмі шмат, тому праца была кожны дзень і, скажем так, то есть ненормированная, можно сказать. Хотя, конечно, если бы хотел бы, я знайшоў бы гэты час поехать у касцёл, іншыя ж знаходзілі. Вось. Ну и мой одноклассник, сябра, поступаў, вырашыў поступаць у спартыўны колледж. На настаўніка фізічнага выхавання. Разам працуем, ён тоже таксама пашоў працаваць трактарыстам у гэты час, да, то есть это, ну і чисто просто тупо, прабачце за кампанію, ад балды, ввогуле нічого не рыхтаваўшыся, ні там нейкіх, ну, бо ён там нешта пробаваў трэніравацца ці што. Просто за компанию, ну, от такой безвыходности, да, можно сказать. Я поехал с ним за компанию, так само подал документы. Ну и так атрымалася, что меня приняли, его не. Вось. И я далей працаваў. И памятаю, як пришло заказное письмо, лист пришел, что я поступил. И я помню, что до гэтай поры помню, что у меня никакой радости не было из этого. Ну, в сенсі, увогуле, а слово совсем, хоть это бюджет, бюджетные это, да, поступления на бюджет, у сенсі, все и общежитие, все дают, то есть без никаких там, ну, все нормально, как бы, то есть без всяких проблем, там, нават пасля там оказалось, что это, как бы, колледж, фізічнае выхаванне, а пасля можно было далей вучыцца, в сенсі, я мог бы поступать в универ, толькі там трэба было экзамен сдавать по плаванию, я плавать не умел. Ну, так, я и до гэтай поры не умею. То есть, так само такое, ну, и так атрымалася, что, ну, я атрымаў гэта, ай, ладно, ну, что зробіш, так и буду. Еще далей працую, далей все, каждый день працую, все, без всяких, это, ну, поеду, значит, это, остается здесь
тыдзень да ўжо распачацця вучобы. То есть это 10 конец жнівня, можно сказать, да? 10 так, плюс-минус. Я приезжаю с працы, стомлены, бо ведаеце, цэлы дзень там натрасціся ў трактары, это як бы каштуюць трошки, ну, фізічна, это цяжкая праца ўсё ж таки. Хоць трэба сказаць, што она такая цікавая, дарэчы, ўсё ж таки. Чым цікавая? Як цікавая? Цікавая, ну, гэта першая такая праца самастойная, і як бы маладых, скажем так, трактарыстаў вучаць, ставіць такія рамкі вельмі такія жорсткія. Ну, як святароў, прыкладна, не? Ну, не, то есть, ну як, спачатку далі трактор, я не ведаю, ці арыентуецеся, 80-ка, да? Не арыентуюся. Яго трэба спачатку сабраць. Ну, в смысле, яго адрамантаваць трэба было. Ну, такі гора металлолома, его треба было собрать. То есть, да, то есть зарабили. Потом дали трактор, ну, то есть, как бы его зарабили, только не было пускача, это называется. Да, то есть, его заводився только с троса, с толкача, и треба было так працаваць, как не заглохнуть. Угу. Ну, альбо, коли уже нават и глушишь трактор, треба было ставить 10 на горцы, как можно было завесить. Это не все так просто. Не, ну, наука. Потом дали уже с великой кабиной, это уже МТЗ-82. Это, то есть это уже таки больше, я его чуть не спалил. Это колонку не так подключил. Так. Это чуть не, ну, а это не ведают даже. Ну и короче, это все не так истотно. Працую я я не помню, яка это была дата. А я же сказал про то, что я пропал с костела, да? У этот час я как бы так порвал, я ни до споведи не ходил, вядома, ни на недельную святую имшу. Вось. И в один день я приезжаю стомленный, помню, там, может, шкварки некие, там, короче, как бульба, ну, ем себе, сижу, ем, это ем. Открываются двери, и заходит мой пробуш. Андрей, а где ты пропал? Ну, я кажу, я працую, кажу, не маю часу, кажу, ну, все это зразумело. Праца, это... Але что адбываецца, кажа, мы ж дамаўляліся, што ты будзеш паступаць. То есть, а мы, дарэчы, мы хіба, я так, насколько я разумею, мы хіба з ім не я... Таксама моя памылка. Моя памылка, што мы з ім, я не паразмаўляў з ім таксама, да, то есть ён не ведаў, што там бацькі там адмовілі, да, то есть, ну, у сэнсе, што не было той згоды, што там нават і людзі знаёмыя, скажем так, да, то есть, якія каталікі гавораць, што тебе это не трэба, что это не твое. Але ён зашоў, ну, нават, ну, ён такі вясёлы чалавек, ён так, там, «Шчэньдзе Божа, Анджейку, где ты естась, где ты», да, то есть. И пасля адбываецца такая размова дзесь на 2 гадзіны. Про тое, што далей, што ты хочаш рабіць. І пасля гэтай размовы за 3 дні, дзесьці так, за 3 дні да распачацця вучобы ў каледжы я паехаў у Гродно, каб забраць дакументы.
на меня глядели, как на вар'ят. То есть там конкурс был, ну, я не помню сколько, ну, 10, так, 5-6 человек на место, да, ну, сапраўды, да, то есть мой одноклассник, ты кажу, как бы так неправильно, ну, то есть ты ж поступил, все нормально. Я одиное, что поспробовал попросил, кажу, может, вы на мое место можете взять моего одноклассника. Кажу, не, кажу, он там, ну, якби не зусім на, ну, там, ну, якби по вучобе, по оценках глядели. Вось. Ну, але что осталось? Мы размаўлялі, я высказал Алексу Каролю свои заўвагі, якія ёсць, да, что все супраць мяне. Ну, насамрэч, все супраць мяне, все указывае на тое, что гэта не маё. Кажа, так ты ж не паспрабаваў. Я кажу, ну, добра, давайте, говорю, на наступны год. Ну, праз нейкі час. Ён кажа, Андрей, не. Кажа, праз наступны год, кажа, ты не паступіш, кажа. Кажу, ну, але ўжо закончыліся, я спрабаваў таргавацца, да, насколькі магчыма. Я спрабаваў таргавацца, кажу, так ўжо закончыліся экзамены ў семінарыю і гэтак далей, то есть там, ну, то есть уже это немагчыма, кажа. Патрэбна толькі твоя згода. Калі ты згодзішся паспрабаваць, то я табе абяцаю, што я дапамагу. І так сталася. Так сталася. Я говорю, я за 3 дні я забраў дакументы, і пасля я паехаў на пачатку верасня ўжо, здаецца, я паехаў у семінарыю Гродна. То есть, ну, поскольку все ж таки у Польшу до монахов нельга было поехать, ну, немагчыма было поехать на той момент, то я поехал у дыяцэзіяльную семінарыю у Гродно. Так сталося. Вы туды поехали в больш счастливом стане, чем у физкультурный этот ваш кружок. Так, в сенсе, то есть я, может, до конца не разумеў, наколькі радыкальны, так все ж таки, у сенсе, выбор. Я гэта зразумеў тады, калі я ўжо падаў дакументы, і мяне прынялі ў семінарыю, і тады, калі так сталася, што ўсё ж такі бацькі не ўспрынялі гэта так адэкватна, нармальна. Пасля гэтага рашэння я быў вымушаны выйсці з бацькоўскага дому. Я пасля гэтага ні разу не пераначаваў у бацькоўскім доме да гэтага дня. Теперь уже поздно. Запущен стоит. То есть, ну, так сталося, что уся моя семінарія, пасля, калі я прыязджаў у родныя мясціны, я прыязджаў да прабабулі, якая стала такой опекой для мяне, такой подпорой, фундаментом, якая кажа, Андрей, гэта твой выбор, я тебе падтрымліваю. Да? То есть, і вось яна і отец Кароль, які стаў таким духовным бацькам, да? То есть, айцом таким для мяне, які падтрымліваў сапраўды, які тады, калі былі гэтыя хвіліны такой вось цяжкасці, таких сумневаў, які падтрымліваў, заўсёды быў за мяне, можна сказаць. Ну, это так, конечно. Ну, першая частка вашага аповеду не была весёлай. Я б, ну, как-то адзначила, что не назовешь ее нават асабліва шчаслівай. Ну да, не, ну то есть, это жыццё ж такое, ну что ж сказать. Это не казка, это жыццё. То есть, я так думаю. Так само было прикольно пачатак семінарыі, так само, да, то есть. Это было так само непросто. Я ўвогуле з біскупамі не размаўляў ні разу до гэтага моманту. Ну і так занадта, так ж прызнаюся, я там занадта не арыентаваўся, хто это за біскуп і гэтак далей. Ну, хто это такі там. Не, ну я бачыў падчас пілігрымкі, прыходзіў, цяпер я ўжо ведаю, што гэта быў біскуп Александр Кашкевіч, які ішоў з намі ў пілігрымцы таксама. Але так занадта, ведаеце, гэта было заўсёды ўсё роўна так, ну, я не размаўляў, я занадта не арыентаваўся. Я бачыў толькі ўзор, па сутнасці, толькі некалькіх святароў, з якімі меў такую стычнасць, да, то есть это отец Кароль, гэта
той самы неопрэзбітар отец Юры Церабей, гэта ксёндз Андрэй Радзевіч, які вёў пілігрымкі ў Гродна Тракелі, гэта ксёндз Владзімір Гуляй, які таксама тады быў яшчэ маладым святаром, да, а так я па сутнасці такога, ведаеце, я не з гэтай тусоўкі, можна сказаць, да. Ну, але ж сябры у вас там з'явіліся хоць нейкія? Пачакайце, так я ж да чого вяду. Дакументы ў мяне прынимаў біскуп Антоній Демянка. Вы его знаете ўсе? Я ведаю. Ось, вельмі класны, зноў жа, як па мне, вельмі суперскі біскуп. Ну, але вот уявіце, як я гэта ўспамінаю, як гэта было. Завялі мяне ў гэту семінарыю, прывёз отец Караль, ну, завялі ў семінарыю, там вот пакойчык такі. Заходзіць амбал. 2 метра. Морда. Твар. Во. А ён быў без сутаны у рубашцы, ну, у кашулі, з каларадкай. І нават на галаве нічога не было? Але з ланцу, ну, в сэнсе з крыжом. Заходзіць амбал вялікі, з цэп'ю такой, з ланцугом такім. Я там крыжа, можна сказаць, не ўбачыў. Я ўбачыў гэты ланцуг з пячаткай, ну, в сэнсе з перснем. Ой, куды я попаў? І голас такі тоненькі. Вітаем тебя ў семінарі. Ну, в сэнсе, правды так прывітаў. Не, так пазітыўна было, то есть, ну, страшна было. І таксама мне, прызнаюся, там занадта у семінарі адразу віцэ-рэктар адразу сказаў, што ну, яны таксама, бо это было, можна сказаць, па блату, да? То есть дамовіўся отец Караль пад сваю пэўную такую адказнасць, дамовіўся з уладай семінарыі, каб мяне прынялі ўвогуле. А тады прям быў натоўп ахвочых у семінары? Ну, як вам сказаць, 12, нас поступало тады, поступило 12 чалавек. А выйшла? Выйшла. Ну, в сэнсе, в добрым сэнсе. Скончыла семінарыю. Я не ведаю, колькі, бо я ж не заканчиваў гродзенскую семінарыю. Вось. А на сённяшні дзень святарамі ёсць 3 чалавека. Гэта я, ксёндз Артур Валчкевіч і ксёндз Юзеф Серпейка. Ну, мы с ксёндзом Юзефом заканчивали не гродзенскую семінарыю, скажем так. То есть, а вообще іншыя, то есть, можа не про гэта, то есть про тое, што мне адразу сказалі, што, кажа, паразмаўлялі за мной, бо біскуп Антоній, ён просто там, ведаеце, там просто пытанні задаваў, такія пра агульнае, ну, так як это адбываецца, пэўна, пры прыняцці ў семінарыю. А ўжо пасля са мной размаўляў віцэ-рэктар, які больш такі, я б сказаў бы, вопытны чалавек, які гаворыць, кажа, відаць, што нешта ў цябе там ёсць, у сэнсе адносна паклікання, але, кажа, з тваім характарам і тэмпераментам, кажа, на жаль, пэўна, ты 2 недзелі больш ты не пратрымаешся. Вось так, такі быў пачатак. Вось. Але, тым не менш, у Гродна ў семінарі я пратрымаўся 3 гады, а пасля 3 гады яшчэ вучыўся ў Польшы, у Ольштыне, да. На арміі. За гэтыя часы не было жадання сысці? Конечно, было. Колькі разоў? Прыкладна. Ну, не ведаю, разоў. Я так не лічыў, прызнаюся. Ну, і чаму не выйшлі? Чаму не выйшаў? Бо ўсё ж такі бачыў такую пэўную перспектыву, потому што, ну, пэўна сталеў таксама, да, то есть. Ну, такая сабе перспектыва на самой справе. Ёсць да яе пытанне, да этой перспектывы. Чаму? Ну, я не ведаю, чаму. Ну, вось, нават гледзячы на... Ну, вот на вакно вот я выгляну зараз. І падумаю пра перспектыву. Не, так, але, зноў жа, і жаданне служыць Богу і людзям, да? То есть, бо гэта, як па мне, вось гэта тое, што было, ёсць і, спадзяюся, будзе таксама, да, у маім жыцці як святара.
жыцця, да? Ніколі не маў гэтым такого, ну... Іншая справа, што пытанні, можа, пачыналі ўзнікаць. Можа, за многа я пытанняў задаваў, ну, бо, ведаеце, я не мог зразумець, мне цяжка прынимаць было эту польскую мову, да, то есть все ж таки у Беларусі, у сэнсе, я, ведаеце, это было шоку для мяне пасля, што ўвогуле ёсць імша на беларускай мове. А, дарэчы, ваша мова, на якой вы большую частку жыцця размаўляли, беларуская? А ў дзяцінстве? Беларуская. Беларуская. Я скончыў беларускую школу. У нас нават настаўнік рускай мовы і літаратуры выкладаў яе па-беларуску, так нікому не кажыце. Гэта было вельмі... Ён не патрабаваў. І все асяроддзе ваше размаўляла па-беларуску, это была норма там? Ну, у сэнсе, можа, это не была такая, ведаеце, это не такая класычная, некая там... Это такая простая мова сэрца на вёсцы. Цяпер я ведаю, спрабуюць, ведаеце, тую школу, якую я заканчиваю, якая была беларуская, напрыклад, у Гудзевічах, то цяпер усе па-рускі. Все па-рускі. Племянніцы мои таксама ўсе на рускам языке. Гэта так, ну, так дзіўна для мяне, як чалавека, які, хоць кажу, пачакайце, так, а калі вы, так, мне гэта, я разумею, што там у горадзе зразумела, да, то есть для мяне, але на вёсцы, дзе ў нас все размаўлялі папросту, а тут раптам, хаця ў іх то тоже, як яны пачынаюць сварыцца, то папросту. Вось. Але племянніцаў я так дамовіўся з імі, што нават пішуць мне, ці што спрабуюць па-беларуску. Хоць такім чынам. Ну, занадта паўплываць не можна, да, то есть ўсё ж такі, але... То есть я заканчивал беларускую школу, то есть руская мова была для мяне замежная і ёсць замежная. Можна гэта гаварыць? Ну, думаю, что why not? Сказала я на замежной мове. У вас кот тяжелый. Конечно, 6 килограмм, 6 200. Я вижу, у меня вот руки мои уже просто не шевелятся. Может, это так само, ну, бо все-таки я не все разумеў, да, на польскай мове, увогуле не разумеў. А як паехаў уже вучыцца ў Польшу, то тым больш я зразумеў, што я нічога не разумеў, не ведаў польскай мовы. Але парадаксальна, што менавіта ў Польшчы я адчуў сябе беларусам. Ну, то есть... Таксама моя такая, ну, ведаеце, я чалавек такі шчыры дастаткова і люблю таксама задаваць пытанні, да, то есть гэта не заўсёды любяць выкладчыкі ў семінарыі, напрыклад, да, бо гэта бо лягчэй, напэўна, трымацца нейкіх, допустим, нейкага скрыпта, нейкага тэкста і ад яго не адхадзіць, да, то есть і многія выкладчыкі таксама нерваваліся, калі ім задавалі дадатковыя нейкія пытанні, а некаторыя, наадварот, дзякавалі таксама. Ну, вы ядавітыя пытанні задавалі, конечно, не такія ўжо сабе там просто пацікавіцца. А я уже не памятаю. То есть, так, я так могу. Чамусьці у мяне ёсць такое ўражанне. Не памятаю. Ядавітае больш нават часам атрымлівалася ў Польшчы задаваць. Там то, на жаль, так было нават на мяжы такой. Памятаю адзін раз, у нас выкладчыкам катэхетыкі быў у Польшы, выкладчыкам катэхетыкі быў святар, які адказны за катэхетычны аддзел у архідыяцэзіі вармінскай. Ён так прыходзіць, так, слухайце, у нас тут сімпозіум плануецца, прысвечаны сям'і, служанству, а вы цяпер там праходзіце на праве кананічным, маеце тоже служанство і сям'ю. Можа, вы маеце якія-небудзь прапановы, заўвагі. Ну і выклад вельмі хутка гэты скончыўся, і больш у нас выклада не было. Бо я задаў толькі адно пытанне. А што вы хочаце, каб мы за вашу работу зрабілі? За вас? То бедны просто уцёк. Але нам паставіў аўтамат. Ну, это было шчаслівае заканчэнне гісторыі з добрым пытаннем. Ну, я так разумею, што вы не раз траплялі в гісторыі з-за вашых пытанняў. Так, ну, можна сказаць, перыядычна. Я да гэтай пары магу дзе-небудзь патрапіць, скажем так, то есть, ну, але ўсё ж такі лічу, можа, не зусім усё кепскае. Ну, таксама, вядома, сумнівы. Тады, калі вось гэтыя, калі я быў вымушаны, ну, не вымушаны, калі мяне
попросілі, калі адбыўся гэты, ну, у сэнсе, я прабыў у гродзенскай семінарыі толькі 3 гады. 3 гады, а пасля 3 гады я уже заканчивал у чарговыя, заканчивал фармацыі, заканчивал у Польшчы. Это не была плановая такая змена установы? Гэта не была, ну, не, ну, як вам сказаць, афіцыйна мы нейкім чынам, калі там што родныя пыталіся, то, конечно, я спрабаваў растлумачыць просто, што у Гродна ў семінарыі немагчыма атрымаць вышэйшую эту адукацыю афіцыйную, да, то есть эту, ну, то прынята рашэнне менавіта працягваць вучобу ў Польшчы. Але насамрэч усё было даволі проста пасля аднаго здарэння, за якое мне сорамна таксама, да, можна сказаць, хоць з іншага боку нічога там такога крымінальнага не было, в сенсе, ну, если вы вырежете, я могу сказать. Вы скажите так, как мне треба было выразать как-нибудь эзоповой мовой. Звычайное, без одного здарения просто... Это было по правде? Ну, в сенсе, здарение было по вашему меркованию, ну, вы там за правду выступали, я так разумею? Ну, как точно выразили, я скажу. Я чуть не было спали на семинарии Гродно. Оставим. Я к коту прилипла просто. Так подпустите вы его. Нет, я не могу, он так повис. Он обмяк. Если вы пустите, он ляжете. Он обмяк. И он ляжете. Он лежал, я его подняла, чтобы поменять. Это... Заберите вы этого кота, он уже храпеть начинает. Ну. Что это за звук такие? Заберите вы Встаньте его. от кота. Не, заберите вы, он будет, и оно еще больше будет. Да пусть храпит, это в контексте вечеринки. Ректор семинарии сказал так, каже, Андрей, так, поскольку ты старший, каже, ну так здарылася, то есть 2 варианты. Альбо все уходят, кто был на этом турнусе, то есть вся группа, то есть 12 человек, альбо кто-то признается, берет на себе и все. Ну такая себе математика отрывалась у вас. Ну да, то есть. Вот есть 12 покликанных, и всех их оттуль. Ну, в сенсі, там, може, не було б одразу вигнання, да, то есть, а може було просто там академка, ці що, але академка у Гродзенській семінарії, це була, у той час, це була амаль что смяротный приговор. Я думаю, что академка для любого, кто вышел с семинаров, это значит, что ты уже сустрелся с реальностью, и она тебе сподобалась. Вось. Ну и вось той момент, такий вот момент, это было, конечно, такое сумневу, что далее рабіць. Ну, я ведаў, что я там был, и так далее, я адчуваў так само свою вину у нейкім, ну, адчуваў, конечно. Але я до сённяшняга дня я не ведаю, ну, я не перакананы, что это был я виноват в этом, да, то есть, так ці інакш. Вы потрапили в Польшу. Не, вось, і это был момент такого, ну, это был момент соскочить. Была такая спокуса. При слове соскочить, аж кот вздрогнул. Была такая спокуса, конечно. Вот вам. Была такая спокуса. Он не соскочил. Потому что я документы забрал. Только треба сказать, что, конечно, адчували все ж таки святары, якія так ці інакш приймали рашэнне адносна вось этой ситуации, не адчували рашэнне, бо але не могли мне гэта сказаць упрост. Што яны зрабілі? Яны просто позвонили до біскупа Антонія Дзімянка, які ў той час быў адказным за Мінска-Магілёўскую архідыецэзію. І мне просто праз другога семінарыста мне перадалі паперку с номером телефона до біскупа Антонія Дзімянка, і мне сказано было так: забирай документы и звони по этому номеру, тебе чекают на твой звонок. То есть, якби, да вот знову ж тут по блату я нейкім чынам попал у Мінска-Магілёўскую архідыецэзію. Таким чынам. Вось. І пасля гэта ўжо біскуп Антоній Дзімянка скіраваў мяне на армію ў Польшу. Чаму так здарылася? Таму што там быў таксама семінарыст з Беларусі, які вучыўся, ён пасля там не давучыўся трошкі. Ну, пакінуў семінарію.
Вось і я так вось 3 гады прабыў у Польшчы. Было вельмі цяжка, непросто, але было таксама цікава, насамрэч. Я потом сочила за вашим лёсом, ну, так, в интернете, и была здивлена географией и таким рухом хаотичным в просторы, и увогуле мне вся эта схема я не зразумела. Польская семінарія, Червоний костёл, Вилейка, Верона, горки. Ну так, то есть такое. Это как-то прям... География такая довольно Это прям широкая. как-то, ну, американские горки некие атрымаліся. Ну, Что так складана все? И чему такая разнастайнасць? Насамрэч не ўсё так складана. То есть, Ну, я бы так не сказала. то есть Разнастайнасці слишком там как-то Фармацыю зашмат. я закончыў у Ольштыне у 2010 годзе. І за мной штосьці трэба было рабіць. У сэнсе, я ўжо быў д'яканам, і нават меў практыку, нават адразу пасля д'яканскіх пасвячэнняў я патрапіў у Чырвоны касцёл. Там пабыў хіба 2 месяцы, здаецца. А пасля ўжо заканчэння семінарыі таксама трэба было мне пачакаць 2 гады, то есть для таго, каб мяне можна было пасвяціць. Бо па праву кананічнаму 25 гадоў, ну, можа быць 24. А мне было 23, здаецца. Вось. І таму я папаў у Чырвоны касцёл. Даволі класны, я лічу, на сённяшні дзень час. Гэта праца з людзьмі. Гэта, ну, вельмі много людзей таксама, да? То есть трэба сказаць, што Чырвоны касцёл адносна колькасці людзей гэта вельмі много. То есть я магу параўнаць Чырвоны касцёл толькі з той парафіяй, да якой я быў так прыпісаны у Польшчы. Ну, я вучыўся ў семінарыі, зразумела, але таксама была парафія, у якую я меў там пакой на плебаніі, і як толькі ім была патрэбна нейкая дапамога, то яны проста званілі да віцэрэктара, да кіраўніцтва семінарыі, і я адразу выязджаў, даже ў буднія дні мог паехаць у парафію, калі патрэбна была дапамога. І тая парафія па колькасці людзей, па колькасці імшаў, гэта ў параўнанні, гэта штосьці такое, як Чырвоны касцёл. Ну, вядома, трошкі арганізацыя зусім іншая такая, там усё спакойна, дастаткова. То есть, бо таксама ў Чырвоным касцёле ўсё ж такі хапала такога хаосу, такога пэўнага, да? То есть такога нейкай бегатні, таксама не зусім зразумелай, але вельмі класны час. Пасля святарскія пасвячэнні, там таксама ўсё было не так проста. За 2 месяцы да пасвячэнняў я ведаў, што мяне будуць свяціць. За месяц я не ведаў, што мяне будуць свяціць. І за тыдзень да пасвячэнняў я яшчэ да канца не быў упэўнены, што мяне пасвяціць. Ад чаго залежала? Там сітуацыя была такая, што, ну, для таго, каб ўсё цяжка. Ну, за 2 месяца ведаў, бо пробаш напісаў добрую характарыстыку. Ксёндз Владзіслаў Завальнюк. А за месяц чаму не ведаў, таму што там здарылася, было пэўнае такое здарэнне у парафіі, і пасля гэтага здарэння была напісана скарга на мяне у курыю, і, скажам так, вырашылі, некаторыя святары вырашылі аб тым, што нават мне сказалі, што мяне не пасвеціць. Тоже трэба пачакаць. Я там занадта я не сказаў бы, што я перажываў, паколькі мне яшчэ было толькі 24 гады, то есть як бы па часе ўсё як бы нармальна было, да, то есть ніякіх там праблем, але ў той жа час гэта было так вельмі няёмка, таму што арцыбіскуп тады ўжо гаворыць, пытаюся, ці ехаць мне на рэкалекцыі, ці не ехаць. Едзь. Паехаў на рэкалекцыі, прыязджаю з рэкалекцыі, пасля мяне ў курыі там пытаюцца, а дзе ты падзеўся, дзе ты прапаў, цябе няма ў парафіі. Ты раней быў такі нейкі актыўны, а цяпер ты прапаў. Я говорю, так мяне не было ў парафіі. Ну, то есть такое, ну, такое дзіўнае такое. То есть некая такая несагласованасць. Вось, і тым не менш 11 чэрвеня 2011 года я прыняў святарскае пасвячэнне ў Чырвоным касцёле, дарэчы.
Было так нервозна даволі, і перажыванняў было вельмі шмат, таму што Хлюпали там носами соседи по этому? ну, конечно, потому что все ж таки приехала родня, приехали сёстры, приехали. У той час уже сёстры так даволі прыхільна таксама пачалі на гэта глядзець, бо глядзелі ўжо, што гэта нейкім чынам сур'ёзна ўжо. Гэта таксама, я лічу, што ёсць праблема пэўная тоже у фармацыі нашай семінарыйнай, што няма занадта такога тлумачэння, што ёсць іншыя шляхі, напрыклад, той самы візантійскі абрад, ну, грэка-каталіцкі. Калі б я пра грэка-каталікаў па сутнасці так па-сур'ёзнаму даведаўся толькі пасля пасвячэння дыяканата. Вот это специально они так Тады, робят. калі, знаеце, прыйшоў отец Сергей Гаек і кажа: «А так ты праваслаўны быў?» Кажу: «Ну да». «Так ты можешь до нас». Говорю: «Блин, действительно, молодец. Сказал бы ты это Не, ну сама день справа. назад». Да. А это специально такая страшная тайна, которую никто не может ведать. Ну, нелогично. Ну, то есть, ну, Потому что можно было бы служить Богу и людям, и Конечно. параллельно там, ну, Знаете, я быть яшчэ вельмі, корыстным у іншых паверьце, сферах. Я вельмі нармалёва стаўлюся у сэнсе до того, что ну, в сэнсе вельмі нармалёва да это стаўлюся. До целібату? В сэнсе і да цэлібату, і слухайце, добра там, дзе нас няма. Насамрэч, то есть сколькі ёсць праблем таксама у сем'яў святароў, ну, праваслаўных маю на увазе, да і грэка-каталіцкіх таксама, да. Таму тут у кожнага свой шлях. Ну, тут про цэлібат можна гэта... Можна адсобную перадачу задаваць? Да, Мне аж ну кот плеснула, цэлібат перевярнуўся на іншы бок. Не проста, гэта ўсё ж такі, ну, лічу, што падрыхтавала і Гродзенская семінарія, і Вармінская семінарія мяне да таго, што ну, я выбраў гэты шлях. Цэлібат это круто, да? Ну, Я прабачце, можна я не магу сказаць, што гэта ўжо... Можна это у нас слухачы вось за экраном, яны такі, ну вот расскажите, што там хорошего? На сённяшні дзень я не бачу альтэрнатывы занадта. Калі сур'ёзна казаць, якая ёсць альтэрнатыва? Гэта трэба нейкую рэвалюцыю рабіць. Ну, не, просто ну, гэта полностью трэба рабіць рэвалюцыю ў функцыянаванні касцёла. Зноў жа, я вам скажу, ну, са свайго досведу этого святарскага, ну, ён невялікі, конечно, але зноў жа этой працы на ўсходзе у нас ёсць праблемы з утрыманнем святара самотнага, у сэнсе цэлібат, святара, які мае цэлібат, трымае цэлібат. А што было б, калі б яшчэ тут сям'я была? Жонка пайшла працаваць у школу. Добра, калі пашла працаваць, але калі б яна кінула мяне праз 2 гады, напрыклад. Ну, вы бы старались как-нибудь, что она не кинула. Ну, да. Не, ну так. По хозяйству, туда-сюда. Насамрэч, ну, я про тое, што это трэба, касцёл не падрыхтаваны на сённяшні дзень да гэта. Ну, А вось уявіце себе ситуацию, что раптам, это мы же ну, больш-менш свабодная рада, мы же можем казаць, что хочем. И вось так уявіць себе ситуацию, что раптам папа Римский сказал: а давайте отменим. Ну вот я не ведаю, что такое можа, я лічу, што вот можа. ваше стаўленне до гэтага, вы бы сказали: я? Ну навошта? Ці вы сказали, вот это вот прям вот, это добрая тэма. На сённяшні дзень у дадзенай арганізацыі касцёла, скажем так, функцыянавання касцёла, іх структуры, лічу, што гэта немагчыма. У сэнсе, трэба было полностью мяняць сістэму функцыянавання, забеспячэння святара. Асабліва у нас у Беларусі. Ну, это балючая вельмі тэма адносна таго, прабачце, за што жыве святар. Да? То есть это вельмі балючая тэма, і гэта такое балота. Я разумею. То есть гэта вельмі... То есть калі на сённяшні дзень, так як ёсць на сённяшні дзень, то лепш не. Будзе больш шкоды. Будзе больш шкоды для касцёла. Але калі спрабаваць падрыхтаваць, так як, не ведаю, ну хаця б, ведаеце, трэба пачаць, можа, хаця б з таго, што ўжо ў касцёле ёсць. Той самы сталы дыяканат, напрыклад. То есть не ўсе павінны быць ксяндзамі. Могуць быць сталымі дыяканамі. Это пастаянны, то есть ужо той, чалавек, які стаў дыяканам,
які можа служыць, дапамагаць святару, да, то есть толькі не можа спавядаць там, ну, там, цэлебраваць святую імшу, але многа рэчаў можа рабіць, да, які мог бы, але у нас гаворыць, што здаецца, ну, прынамсі, наколькі я ведаю, у нас гаворыць, што у нас няма такой патрэбы. Гэтага няма патрэбы. Ну, то есть, а цяпер уявіце, калі б у нас зрабілі б гэта было б насколькі ўсё яшчэ больш несправядліва, я б сказаў бы так, ну, бо зноў жа ўсё ж такі утрыманне, ну, прынамсі паводле права кананічнага, па якому павінен жыць касцёл каталіцкі, мы, святары, павінны утрымлівацца за кошт касцёла. Да? То есть то, што там, не ведаю, жонка можа працаваць і гэтак далей, гэта зразумела, гэта магчыма, але гэта не спосаб. То есть это біскуп павінен будзе забяспечыць утрыманне сем'яў. Да? То есть это, ну, сем'і нават у бацюшак, яны ў асноўным мнагадзетныя, да? Больш таго, пытанне не толькі ўтрымання, але пытанне нават пераносу святара. Ну, заўважце, што праваслаўных бацюшак не пераносяць каждый дзень ці каждый год. У асноўным ўсё жыццё адной парафіі. Ой, бацюшка, які мяне хрысціў да гэтай пары, бацюшка, не хацеў мне даваць пасведчанне, дарэчы, аб хрышчэнні. Агат. Але бабуля выпрасіла, в смысле, заплаціла, я даў. І таму, ну, я лічу, што гэта будзе страта для касцёла, бо ўсё ж такі касцёл больш такі чалавечы. Можна это будзе выразаць. Давайте оставим. Это у сэнсе, што касцёл больш адкрыты на людзей і гатовы дапамагчы, у сэнсе, што святар больш свабодны, больш можа спакойна сабе кінуць і паехаць, не ведаю, да хворага ці за некалькі сот кіламетраў нават, да, то есть чым бацюшка. Ну, наколькі я ведаю гэта. Ну, ёсць такое меркаванне. Ёсць, конечно. То есть, але... А ёсць яшчэ меркаванне, што калі б не было гэтых абмежаванняў жорсткіх, то тады бы, можа, больш пакліканняў было б. Потому што ёсць мужчыны, якія хацелі бы служыць Богу і людзям, і нават такім чынам, но не гатовы пры гэтым быць у самоце зусім. Цяжка сказаць, ці было больш пакліканняў. Я лічу, што... Ну, можа, было бы больш водгука на пакліканне. Конечно, шмат пакліканняў, можа, было бы столькі ж. Шмат гаворыцца пра недахоп пакліканняў, а ёсць пытанне, што мы робім з тымі, якія ёсць. Гэта таксама пытанне. Таксама пытанне. Пытанне, што мы, ці мы клапоцімся, мы як касцёл, і вернікі, і святары, і біскупы, каб тыя, хто ўжо пакліканы, нават не тыя ж семінарысты, што ў семінарыі, бо пра іх якраз яшчэ як бы там нейкім чынам, але нават тых самых святароў. Чаму мала гаворыцца пра праблемы, якія перажываюць святары? Чаму, калі мы, святары Магілёўшчыны, паспрабавалі трошкі так агучыць тыя перажыванні, праблемы, якія мы перажываем тут на Магілёўшчыне, то нас проста, ведаеце, рэакцыя большасці святароў была вельмі негатыўная. І, ну, в сэнсе з-па-за Магілёўшчыны, да? Што вы тут накручваеце, што вы тут там прыбядняецеся, што вы скаржыцеся і гэтак далей. Ну, Бог дае столькі, сколькі трэба. А што мы з гэтым робім? Да? То есть, не, магчыма было больш, а можа і менш. Ну, ёсць жа універсальны адказ на гэта пытанне. Ты маліся і працуй. І вось Бог цябе пачуе і даст табе ўсё, што па табе трэба. Хаця бы, можа, тады крок, каб інфармаваць. Напрыклад, я не ведаю, ну, бо я, ну, значы, прынамсі, не было падчас семінару ў мяне такога жадання, не то, што заснаваць сям'ю, то есть не было жадання, ну, як бы не думалася пра гэта. Так, ну, так ўсё хутка прайшло. Кажется, 6 гадоў, а яны так хутка прайшлі, што па сутнасці пра святарства, па такое практычнае святарства, ведаеце, я пачаў разважаць, пэўна, толькі ў 2011 годзе, тады, калі папаў ужо ў вілейку. Так шыра. І да горак заставалася 2 гады. Калі... Так само. Ну, то есть, па сутнасці, ну, я магу сказаць так, што пра практычнае вымярэнне святарства я пачаў размаўляць і разважаць менавіта ў вілейцы.
Да гэтага глядзе, па-першае, у семінарыі не вельмі любяць, калі задаюць пытанні дадатковыя. Ты пачынаеш, да, то есть задаваць для таго, каб таксама не падумалі чагось іншага, да, што ёсць. Допустим, калі пачынаеш задаваць пытанні, да, то есть я і так задаваў. Вось. У час д'яканата, у сэнсе, да, вот у чырвоным касцёле паслугі, гэты час быў таксама такі вельмі інтэнсіўны, там часу часам не было, каб паесці. Так часам была такая загрузка, у сэнсе такі тэмп працы, служэння. Вось, то есть про гэта таксама, то есть як бы вельмі не было там часу занадта. А вось у вілейцы ўжо тады, калі там, дзе і па-першай, да, то есть нядзеля гэта была вельмі шмат такой душпастырскай, святхімшаў і так далей, а ў будні дзень там па сутнасці, я не сказаў бы, што там вялікая такой інтэнсіўная душпастырская дзейнасць, хоць, конечно, там у суботу там катэхеза, і там мы пасля там ладзілі і біблійныя спатканні, і спартыўныя сустрэчы я рабіў, і так даволі так нават і не кепска выходзіла. То ўсё ж быў час для таго, каб і памаліцца, і паразважаць. Мы нават са святарамі групу зрабілі такой малітвы штодзённай, маліліся вось малітвай на заканчэнню дня камплетай. То есть, в прынцыпе, вось менавіта тады я пачаў, скажем так, больш так практычна думаць, як быць ксяндзом. То есть, што так, я ўжо ксёндз, святар, але як ім быць ўсё ж такі, да? То есть, ты больш нічога не чакаеш, оно надышло. Як ім быць і няўжо як быць лепшым святаром, да? Насамрэч, аказваецца, што я амаль што нічога не ведаў. Насамрэч, я магу прызнацца гэта. Слухайце, ёсць толькі навучанне касцёла, якое яшчэ застаецца, не то, што не адкрыта, якое даступнае, але якое яшчэ чытаць і чытаць. І разважаць, як гэта зрабіць. Я лічу, калі б у нас, напрыклад, прынамсі 50% права кананічнага рэалізаваць, касцёл бы выглядаў зусім іншы, святары бы выглядалі зусім іншы. І асабліва на Магілёўшчыне я гэта яшчэ больш адчуў. То есть, на жаль, гэты дысананс такі, ён ёсць вельмі вялікі. Паміж тым, што напісана ў дакументах касцёла і як ёсць на самай справе. Ад чаго гэта залежыць? І ці гэта праблема толькі нашага рэгіёна? Не, гэта залежыць, я лічу, што гэта залежыць ад чалавека, перадусім, ад чалавека, і насколькі таксама зноў жа святар хоча быць сур'ёзна святаром, а не толькі выконваць нейкую ролю. Да, то есть, і насколькі мы сапраўды, зноў жа, дзякуй Богу, цяпер трошкі ёсць пэўныя нейкія такія сімптомы, што можа трошкі, прынамсі, у нас у архідыецэзіі будуць спрабаваць, прынамсі, нейкія такія, відаеце, хібы, занядбанні ў тым, што называецца пастаянная фармацыя святара. Бо ёсць такое, знаеце, што такое? Пастаянная фармацыя святара. Я не удзельнічала. Але вот, што такое? Пастаянная фармацыя святара. Святар, які стаў святаром, павінен пастаянна развівацца. То есть, недастаткова закончыць проста семінарыю і, усё ж... І ўсё жыццё думаюць, што ўсё нармальна, ўсё супер. Прабачце, я не ведаю, як вы, я сустрэў у сваім жыцці, на жаль, я сустрэў у сваім жыцці такіх святароў, якія ні разу кніжку нікую не адкрылі. Это такая рэальнасць. На жаль, я сустрэўся у сваім жыцці з тым, што на спатканнях духавенства не размаўляецца пра духоўнае жыццё святара. То есть не прыпамінаецца, якім яно павінна быць, як змагацца з тымі праблемамі, як вырашаць тыя праблемы, цяжкасці, якія ёсць у нашым жыцці. Я многа з чым спаткаўся. Вам не падаецца, што вы спаборнічаеце з млынамі? Часам здаецца.
Вам от этого не хочется упасть на подлогу и кричать? Часам так, але ведаеце, менавіта Магілёўшчына, Магілёўшчына вучыць мяне, ну, каб вы разумелі, я хачу быць шчырым, я заўсёды прытрымліваюся такім чынам, ну, прытрымліваюся такога прынцыпу, што неважна, дзе я ёсць, неважна, дзе я буду. Я пра гэта гаварыў у чырвоным касцёле, калі мне там некаторыя людзі намякалі, што трэба прамаўчаць, допустим, да, то есть, ну, быць ціхенька, і ўсё будзе нармальна, кар'еру сабе некую рабіць. Таксама у той самай Вілейцы, гэта вельмі класная, адна з, пэўна, самых лепшых парафій у нас у архідыецэзе. Ну, так, па-нармальнаму, да? Вы там былі ў гасцях, пан? Вось, я што мог, то рабіў. Калі у пробашча былі там пэўныя такія нейкія, калі у нас былі нейкія праблемы, то ён вельмі, яму не хіба не вельмі падабалася, калі я сказаў, што калі не падабаецца, калі, ну, калі ёсць пэўныя праблемы, калі я, прабачце, не ўстрайваю як святар, гаварыце біскупу, это не будзе праблема. Мяняйце мяне. Ну, то есть, насамрэч, ну, насамрэч гэта не праблема, бо навошта, ведаеце, навошта самому мучыцца і мучыць другіх, асабліва людзей. Гэта, на жаль, я ось недавно цягам месяца спаткаўся як дэкан ужо, да, то есть спаткаўся з такой пэўнай праблемай, канкрэтнай праблемай, якую трэба было вырашыць, таму што гэта перайшло усе дазволеныя межы, можна сказаць, да, адносна таго, як можа святар адносіцца да людзей, да вернікаў. Ну, так сама. Вось. І я да чаго веду, що так, я ў горках, да, але я не трымаюся за горкі, паверце, хоць я вельмі іх люблю. Ну, тепер сур'ёзна. Ну, ведаеце, як бы не было, гэта першая парафія. Як кажуць, першая любоў такая, да, то есть першая парафія, за якую я адказны. Я вельмі люблю чаўсы, полюбіў, спрабую полюбіць чаўсы. Цяпер спрабую полюбіць тоже Мсціслаўль. І, ведаеце, ну, сколькі я там буду, сколькі я тут буду на Магілёўшчыне, я, паверце, буду старацца, ну, пастараюся зрабіць усё, што я магу, што ў маіх сілах. Але ў той жа час я гатоў выехаць кожнага дня. Ну, і, паверце, у мяне не так шмат рэчаў ёсць, і я не лічу, што гэта кепска. Бо многія, калі я там адзін раз парафянам першы раз пра гэта сказаў, то яны так вельмі абурыліся, што ну, ведаеце, што я гатоў сваліць, прабачце такое слово, да? Не. Ідзе гаворка, што можа прыйдзе хтосьці новы, і можа трошкі па-іншаму паглядзець, штосьці іншага нясе. Больш таго, за гэты час Магілёўшчыны мы яшчэ, я спадзяюся, праедзем па Магілёўшчыне. Я спадзяюся, што мы ўсё ж такі праедземся па Магілёўшчыне. Вось, можа, тады пасёльніку будзем закругляцца і тады паедзем ўсё ж такі. Ну, нягледзячы на ўсё тое, што вы, можа, яшчэ ўбачыце. І пра эту колькасць людзей і гэтак далей, пра што мы, можа, пагаворым, да, я лічу, што тут павінны працаваць самыя лепшыя святары. Ўсё ж такі, самыя лепшыя святары. То, што тут людзей не так шмат, гэта ніякім чынам не гаворыць аб тым, што тут павінны, прабачце, прыязджаць святары як за пакаранне, што таксама здаралася і здараецца. Ну, кажуць пра такое пакаранне, што оно існуе. Што такі... Пачакайце, не скажу. Дзякуй. Што святары, ці касцёл, можа, нават не святары, а што касцёл на Магілёўшчыне не можа быць нейкім касцёлам другой катэгорыі. Не можа быць. Ну, бо, прабачце, ну, то, што тут людзей немнога, гэта не значыць, што яны не могуць мець годнае месца малітвы. Што яны
не павінны мець магчымасць рэгулярнай святой імшы, споведзі і так далей. Так, я скажу, конечно, натоўпаў нема. Але іх і не было ніколі, калі ўжо гаварыць па гісторыі. Магілёўшчына заўсёды была такой асаблівай тэрыторыяй, такой вельмі няпростай, да? То есть такой чорствай, да? То есть у гэтым плане, але тым не менш. І менавіта парадокс, што менавіта на Магілёўшчыне я спаткаўся, я лічу, зноў жа, з такімі святарамі, якія даюць добры прыклад веры, добры прыклад святарскага служэння. Менавіта тут на Магілёўшчыне парадокс. Я, як святар, адрадзіўся. Бо я, па-першае, перажываў тут найгоршыя, найлепшыя моманты свайго святарскага жыцця. Я перажыў і адчуў тут, на Магілёўшчыне, менавіта тое, што такое святарскае братэрства. Не проста на словах, але так, па-сапраўднаму. Чого вы так глыбіцеся? Сапраўды, слухайце, калі ксёндз прыязджае да цябе 160 кіламетраў толькі для таго, каб папіць з табой каву, гэта братэрства ці не? Братэрства. І я хацеў бы, ведаеце, конечно, каб адносіны паміж святарамі былі, напрыклад, хаця бы у нас у Беларусі увогуле, ці хаця бы ў нашай архідыяцэзіі, каб у нас былі адносіны менавіта хаця бы такія, як у нас на Магілёўшчыне. Так не ўсё так проста, слухайце, мы сварымся. Мы часам амаль што не б'емся. Едете на 160 километров, каб пасварыцца? Часам такое бывае. Да это сур'ёзна. Мы можам высказацца адзін аднаму, часам нават так, шчыра. Але мы размаўляем, ведаеце, мы сустракаемся, слухайце, у нас ёсць дні, калі такі вечар, калі мы можам сабрацца разам. Ці ж гэта не класна? У нас ёсць група святарская, якая сапраўды жывая, у сэнсе мы там і можам абмеркаваць. Я разумею, што таксама хацелася б больш, бо часам, калі там пішаш да святароў, пытаешся меркаванне, а яны маўчаць. Вось гэта так трошкі вельмі нарвуе, да? І не адзываюцца, калі не адзываюцца. Гэта зразумела, але хоць ёсць нейкая размова. Гэтага у шырокім такім паняцці сярод святароў вельмі мала. Я больш таго, здаецца, некалі ксяндзу арцыбіскупу асмеліўся сказаць, што, бо ён так, ксяндз арцыбіскуп Юзеф, ён пастаянна цяпер прыпамінае нам, што трэба нам будаваць, развіваць святарскую супольнасць. А я яму асмеліўся сказаць, што цяжка развіваць того, чаго няма. Нема. Так, мы называем себе святарамі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, але, прабачце, монахі самі па сабе, ксяндзы ў Мінску самі па сабе. Мы калі-то лічылі, цяпер можа менш, але ў свой час было где-то каля 40 святароў у Мінску. 40. І ў іх няма ніякога спаткання такога нейкага, каб яны маглі проста спаткацца, паразмаўляць проста, да, не без нейкіх там фарфараў, прабачце, без нейкіх урачыстых нават імшаў, хоць я вельмі люблю святую імшу. Да, але зноў жа, то есть... Это асобная тэма для размовы, святая імша, асабліва трыдэнская. Вось, але ўвогуле проста спаткацца і пагаварыць проста, да, то есть это... Это может быть справа сапраўды ў людзях, потому что калі тебе инициативу спустили сверху и запросили, там будзе урачыстая імша і урачыстая абед, хто паспеў. Это же зусім не тое. Я спаткаўся, просто чаму? Это ж не ўзнікла просто так. У нас тут, конечно, на Магілёўшчыне у нас узнікла гэта таксама, так не экалагічна, так здарылася, слухайце, што у нас гэта вот, як я прыйшоў ад пачатку было, так, і мы, слухайце, мы сабіраемся разам, можам сабрацца разам, каб папрацаваць. Такі працоўны дэсант. Я нават калісьці пра гэта ў інтэрнэце пісаў, што мы там сабе сабраліся для таго, каб там ачысціць нейкую тэрыторыю. Да, бо тому што людзі там надта не могуць сабрацца. Ксяндзы прыехалі, папрацавалі разам. Ці ж гэта не класна? Класна.
супольныя выезды. Напрыклад, у Мінск паехаць мы пастаянна сабіраемся разам, каб ехаць. Вядома, што таму што гэта дзешавей. Ну, што прасцей, калі полная машына, чым... Але, допустим, мы калісьці нават ездзілі на бусе, даже на маім нават, то есть, і бус ламаўся, знаете, як весела. Это, едзеш і думаеш, а зараз амаль увесь дэканат разаб'ецца. Это вырэжце. То есть пол Могилёвшчыны можно одразу ликвидировать. Это пойдет в шортс. Таксама у нас ёсць нейкія супольныя выезды. Вот мы просто, допустим, вядома, я говорю, что это не ідэальна. У сэнсе у нас, на жаль, таксама ёсць такія адшельнікі, я б сказаў, да, зразумела. Але, тым не менш, ну, хоць штосьці ёсць. Хоць штосьці ёсць. Калісьці, каб вы разумелі, у тым пакоі, от у тым, начавала 4 ці 5 ксяндзоў. І памясціліся. А калі прыехалі палякі, мои аднакурснікі прыехалі сюды, я іх тут размясціў 6 чалавек. Яны больш да мяне не прыязджаюць. Бо перасварыліся за гэтыя 5 дзей, што ехалі, ну, вядома, трэба сказаць, што я, конечно, это было ў 14 годзе. На сённяшні дзень я б таксама гэтага не зрабіў бы. Ну, у сэнсе, а тады, слухайце, ну, было я ім пасцяліў пенаплекс. Ну, знаете, что такое утеплитель, это таким пасцяліў. Я лічыў, што ўсё будзе добра. Ну, то есть, ну, толькі што это былі ксяндзы з Польшы, яны все-таки, ім цяжка было. Ну, конечно, іх трэба было чаргу занимаць, каб схадзіць у туалет і гэтак далей. Але я тады, у мяне было другое адчуванне, тому што я радаваўся, што ўвогуле туалет есть, тому што яго не было. Я радаваўся, што ёсць хоць нейкі душ, тому што яго не было. Ну, то есть, это былі мои пачаткі такія даволі спецыфічныя. Ну, в наивный. В наивный, в романтик. Не, а так вот мы собираемся, слухайте, у нас есть пэўныя нават традыцыі тут у Магілёўшчыне. Калі мы собираемся, мы адведваем самага ксяндза далёкага ад нас, это 160 километров, это Касцюковіч. Ездим, то есть, ну и дзякуй Богу, што гэта ёсць. Таму гэта вось это пачуццё братэрства, я лічу, для Магілёўшчыны гэта ратунак. А вось каб развивать далей это все хотелось бы, да, то есть как это было ширей, как это было так паўсюдна, да, как мы все помнили об том, что мы являемся одним касцёлам, да, то есть вот это, на жаль, не заўсёды гэта ёсць. Але што магу, то раблю, прызнаюсь. Вось што в тых пакунках? У гэтых пакунках лічу, што вельмі добрая ініцыятыва, за якую змагаюся апошнім часам у сэнсе вот на працягу месяца апошняга. Так, вельмі... Это бяспечнае змаганне, оно потом не подразумевае там нейкіх, я не ведаю, пакаранняў? Не, ўсё ў межах Божага права і права кананічнага. Пытанне першае, навошта? Зачем? Навошта табе вылазіць, сядзі ты ціхенька, прасядзі ты гэта некалькі гадоў, ну, тебе тут як бы ненадоўга паслалі, ну, в сэнсе, да? Навошта цяпер вот спачатку было пра горкі, ну, пра горкі можа менш было, таму што ў горках тут у нас не было ввогуле месца малітвы, да? То есть мы маліліся просто ў гэтым пакойчыку, да? То есть як бы не было месца малітвы, цяпер яно як бы ёсць, і то, што увогуле змянілася таксама тэрыторыя сама, бо таксама трэба сказаць, што гэта, конечно, такі добры вынік, але калі згадзіўся на чаусы, про якія мы ўбачым, трэба ехаць, тому што я хацеў бы ўсё-таки паказаць. Мы чакаем чауса ўжо ад 7 раніцы. Вось. Што нам іх пакажуць? То першае пытанне, калі я згадзіўся на чаусы вельмі вот, насамрэч, на чаусы я згадзіўся свядома, разумеючы пэўныя праблемы, можа, не до конца ведаючы, што настолькі ўсё праблемна. Гэта таксама было такое. Вось, але пытанне пастаянна ўзнікае, навошта? Там дастаткова вялікі аб'ект, і ўзнікае пытанне, навошта? Навошта яго рабіць? Чаусы раптам стрэльнуць, развіці і... Не, то есть такое пытанне про тое самае... 2000 дзяцей на катэхезе. Про тое самае, про той Мсціслаўль, таксама пытанне будзе, напэўна, ўзнікаць, навошта?
калі мы там з арцыбіскупам размаўлялі, і арцыбіскуп сам запрапанаваў, каб я дапамог у Крычаве парафіі у справе таго, каб капліца цяперашняя у Крычаве, каб яна трошкі набыла такога больш сакральнага выгляду. Калі мы палічылі, сколькі это будзе каштаваць, і калі я там са святарамі таксама раюся, ведаеце, бо я зноў жа я магу выглядаць такім пэўным некім такім дурным, але я ўжо не такі дурны, каб, допустим, усё вырашаць у адзіночку. Да? То есть это неправільна. Асабліва па колерах, напрыклад, да? То есть я заўсёды раюся. Некалькі святарам, а нават светскім людзям я таксама выкідваю свае прапановы, там, ідэі. І калі там ёсць нейкія заўвагі, вельмі ўдзячны. Дык вось, святары сказалі, навошта это надо. Ну, то есть можна там трошки взять, подлатаць, і ўсё будзе нормально. В принципе, этого дастаткова. Дык вось это пытанне навошта. И другое пытанне, это плюс-минус, можно сформулировать так, сколько вы можете попрошайничать. Да, то есть нешта такое. На гэтае пытанне у мяне няма адказу. Увогуле, адносна Магілёўшчыны, я б сказаў бы, можна адказаць такім чынам. Ёсць такое слово на польскай мове «оплацасіў», оплачивается, да, рентабельно. И есть такое слово «варто», «варта». На Магілёўшчыне ніколі не будзе аплачвацца рабіць нейкія інвестыцыі фінансавыя, будаўнічыя. Ну, але з іншага боку, то, што вы сказалі, Пана Бога ніколі не можна абмяжоўваць. Да, то есть, што можа здарыцца праз некалькі пакаленняў. Можа, мы толькі сеем тое зерне, якое калісьці ўзыдзець, бо Бог дзейнічае. Але на сённяшні дзень не аплачваецца, ні адна парафія не аплачваецца, няма рэнтабельнасці. Але варта. Варта это рабіць для таго, па-першае, каб тое, што Божае, то, што касцёльнае, яно мела лепшы выгляд, каб людзі мелі, прабачце, ну і цёпла, утульна дастаткова, да? То есть гэта таксама прыцягвае, хоць у нейкай ступені. Напэўна, гэта таксама, слухайце, калі б вы прыехалі гадоў 10 назад і паглядзелі, што ў нас тут робіцца на гэтым нашым завулку Валадарскага, то гэта было такое... Не, лепей не будем, это выражите. В смысле, что, давайте так, что так само наш завулок Валадарскага, тут, где находится наш домик и наша капліца, наша святыня, то ён на працягу гэтых 10 гадоў таксама памяняўся, бо суседзі глядзяць ужо, што можна нешта по-другому зрабіць, да? Што можна зрабіць не абавязкова ўсё зашываць этымі профлістамі, да, на 3 метра, а што можна, вось, нават сосед паляціць. Сосед там зрабіў так вельмі прыгожа, так даволі, ну, у нас аднавілася, сапраўды, нават ксяндзы, якія прыязджаюць, якія былі, то яны, ну, бачаць гэтыя змены. Вось. І таму ўзнікла вось эта ідэя з тым, што там ляжыць. Праблема ёсць якая, самая галоўная, за што рабіць? Асабліва тады, калі не аплачваецца, да, то есть, але варта ўсё ж такі. І ёсць такая ідэя, спроба арганізаваць у нашай архідыяцэзіі дапамогу для касцёла на Магілёўшчыне. То есть гэта менавіта зрабіць арганізавана. То есть ініцыятарам будзе арцыбіскуп, які, ну, прынамсі, на сённяшні дзень ён згадзіўся на гэта, ён падтрымлівае. Ёсць пэўныя такія проста тэхнічныя моманты, на гэта вельмі цяжка адважыцца. Я разумею яго вельмі добра, таму што гэта такая, ну, я б сказаў бы, што некая рэвалюцыя пэўная такая, такога яшчэ у нас арганізаванага такога збору, дапамогі, а яшчэ спачатку я замахнуўся на тое, каб адзін раз паспрабаваць, але ўсё ж такі прасоўваем ідэю, каб зрабіць гэту постоянно. То есть это была б штогадовая инициатива такая, распаўсюджванне картачак символичных, да, то есть символичных картачак.
Дар сэрца называецца для касцёла на Магілёўшчыне. І кожны год была б такая магчымасць скласці ахвяраванне на гэтую мэту для дапамогі касцёлу Магілёўшчыне. То есть што гэта было б? Гэта і падтрымка ў пастырскіх нейкіх справах, да? То есть, слухайце, арганізаваць летнік для парафіян, для дзяцей тых самых, да? То есть это нейкія выезды таксама інтэграцыйныя, гэта душпастырства, да? То есть, слухайце, закупка нейкай літаратуры, на жаль, гэта ўсё нам тут трэба, слухайце, нам на гэтай зямлі нам трэба раздаваць, нават тую самую літаратуру, да, малітоўнікі і так далей. А за што? Гэта таксама, я лічу, што дзякуючы гэтаму таксама можна было б таксама дапамагчы ў інвестыцыях будаўнічых нашых супольнасцей тут на Магілёўшчыне. На жаль, яшчэ на сённяшні дзень у нас ёсць некалькі аб'ектаў на Магілёўшчыне, якія патрабуюць вельмі грунтоўных такіх датацый. І, можа, я памыляюся, але лічу, што архідыяцэзія, то есть мы, як архідыяцэзія Мінска-Магілёўская, можам гэта зрабіць. Гэта не перакрэслівае ніякім чынам іншыя магчымасці, то есть это распаўсюджванне збор ахвяраванняў канкрэтнай парафіі у канкрэтнай парафіі, да, то есть, тады, калі святар прыязджае ад канкрэтнай парафіі там і збірае ахвяраванні на патрэбы парафіі. Ніякім чынам гэта не выключае ўвогуле ніякія магчымасці, іншыя нейкія магчымасці збору дапамогі для Магілёўшчыны. Ніякім чынам. Мы, я так смеюся, мы адкрытыя на любы від дапамогі. Нам класна, калі запрашаюць святары на рэкалекцыі. Добра, калі святары прапануюць збор ахвяравання ў парафіях. Але каб вы разумелі, што гэтага вельмі мала. Вельмі мала. І ось то, што там гаворыць, калі вы будзеце, сколькі вы можаце папрашайнічаць. Так не кажам. Не вы. Калі я чую вось гэта, а я не хачу папрашайнічаць. Я не хачу. Хоць я, так прызнаюся, нават полюбіў стаяць пад касцёлам, у сэнсе тады, калі стаіш і збіраеш ахвяраванні. Я нават полюбіў нейкім сэнсе гэтую справу, хоць, дзякуй Богу, не так шмат разоў мне прыходзілася стаяць. Бо знаеце, самае цяжкае, як стаяць? Тады, калі людзі праходзяць міма. Гэта самае цяжкае. Тады хочацца праваліцца у землю, хочацца ўцячы, хочацца ўвогуле, узнікаюць такія думкі, паскудныя, то есть, бо гэта ж не мне трэба, гэта ж Божая справа, да, то есть, допустим, то самое, ось, таму я думаю, што з Божай дапамогай гэта атрымаецца. А цяпер паехалі сглядзець Магілёўшчыну. Паехалі. Прыехалі да рэшткаў касцёла ў вёсцы Расна. Стаялі і глядзелі на руіны калісьці велічнага храма, разважалі пра рознае. Раптам з'явіўся чалавек. Падышоўшы, паказаў пальцам на руіны і выразна так сказаў: «Гэта касцёл святого Казіміра». А потым пяшчотна усміхнуўся і дадаў: «Дайце на бутэльку пару рублёў». А пакуль ксёндз Андрэй пайшоў у краму, каб купіць яму ежу, мы аглядалі руіны і абураліся. Вы знаете, что это костел Святого Казимира, а мы нет. Так и съездите вон туда на школу еще. Да. Там тоже пан Пытка там жил. И можете съездить еще туда. На Мстислава. Не Мстиславль, а как... там его, там уже ничего не осталось, есть там. Ой, он где-то жил там.
можно ходить часами. Да. Это больно. А дзе мы цяпер? Учался. А мы тут так холодно. Холодно, ну, тому што эканомім. Трэба сказаць, што ўвогуле, дзякуй Богу, што ўвогуле у нас хоць ёсць нейкая цяпер сістэма атаплення тут, а так увогуле шмат гадоў тут яе ўвогуле не было. А католікі тут ёсць? Конечно. А колькі ходзяць на імшу ў сярэднім? Сярэднестатыстычная парафія на Магілёўшчыне. Это вы уже выучили текст. Нормально кажите, колькі чалавек ходзіць? Ну, 10-15 чалавек. Колькі кіламетраў вы едзеце з горак да Чаусаў на нядзельную імшу? Паміж ад горак да Чаусаў 77 кіламетраў. Далей вы куды едзеце? Ад нядаўнага моманту я езджу яшчэ ў Мсціслаўлю. То есть спачатку іду з горак у Чаусы, пасля ў Мсціслаўлю і пасля зноў у горкі. Вяртаюся. Толькі 3 у вас, ці 4 парафіі зараз вы абслугоўваеце? 3. Малавата будет. І вось гэта вся будоўля яшчэ, так? Ну так, то есть я ўвогуле згадзіўся на Чаусы з умовай, што мы паспрабуем ўсё ж такі нейкім чынам здвинуть з месца вось гэтую справу Чаўскай гэтага парафіяльнага комплексу, у якім мы знаходзімся. Цэлы комплекс для 15 чалавек. Ну так, але яго пачалі будаваць у 98-м, здаецца, ці ў 7-м годзе нават. Пачалі будаваць пасля ў 2003 годзе гэтая будоўля ў такім сырым стане была прыпынена, можна сказаць, на 20 гадоў, 10 плюс-мінус. Вось, і толькі ў 22-м годзе мы зноў, ўсё ж такі парафія зноў распачала. Пры дапамозе мяне, але таксама арцыбіскупа Юзафа Станеўскага мы распачалі, ўсё ж такі, дзякуй Богу, паціхоньку ўжо на сённяшні дзень мы зрабілі дастаткова. То есть шмат. А парафія расце? Цяжка на Магілёўшчыне гаварыць пра нейкі такі імгненны прырост парафіі. Хацелася б, конечно, але, на жаль, на сённяшні дзень такога прыросту у нас не назіраецца ні ў Чаусах, ні ў іншых парафіях насамрэч. А дзе вы бярэце сілы і аптымізм? Дзе это крыніца? Сілы, аптымізм? Так. Вы сёння так шмат смяяліся? І весело так. Это... Я не ведаю, адкуль бяру. Мне здаецца... ведаю, чаму не ведаю. Мне здаецца, што ўсё ж такі гэтым кіруе Бог, а наколькі магчыма, я супрацоўнічаю з ім. Бяруцца сілы, мне здаецца, таксама з малітвы. Дзякуй Богу, у нас ёсць таксама святарская малітва. То есть, прынамсі, дастаткова рэгулярна, прынамсі раз у тыдзень мы молімся са святарамі, бо у нас ёсць такі вечар святарскі, на якім мы там збіраемся, і пасля там ночуем, і пасля раніца у нас нядзеля распачынаецца менавіта ад малітвы. То есть, малітва вось jutranню, мы молімся, а пасля раз'язджаемся, па сваіх пастырскіх гэтых абавязках, і знаходзяцца сілы і каб паехаць, і каб не заснуць за рулём, і каб вярнуцца пасля ў парафіі і таксама нешта зрабіць. Даецца так. Таксама зноў жа Евангелі, што напісана. Христос размножыў хлябы, сказаўшы апосталам, вы дайце ім есці. То есть, зноў жа, вось это з боку святароў, лічу, з боку святара павінна быць гэтая ахвярнасць. То есть, трэба шукаць гэтыя і сродкі, і сілы, і магчымасці, бо тут нават справа не толькі знайсці фінансы, каб гэта ўсё дарабіць. Яшчэ знайсці спецыялістаў у нас тут на Магілёўшчыне з гэтым таксама праблема, бо, скажам так, больш-менш такія талковыя, хто талковы, то ён
ездзяць у суседнюю краіну на заработкі. Таксама зноў жа яны пасля нават вяртаюцца, то яны прывыклі працаваць за такія кошты маскоўскія, можна сказаць, ну, расійскія, а ў нас магчымасці, скажем так, абмежаваныя, таму прыходзіцца думаць. І таму, напрыклад, тыя хлопцы, якія мне дапамагаюць уже ў горках, дапамагалі, і цяпер у чаусах дапамагаюць, і ёсць планы, што яны, дарэчы, дапамагалі таксама дабудоўваць касцёл у Оршы, это новы касцёл, які будаваў ксёндз Валера Орсік. Яны дапамагалі таксама рамантаваць трошкі парафіяльны цэнтр у Касцюковічах. І, мне здаецца, таксама яны будуць, хутчэй за ўсё, і дабудоўваць тут у чаусах, і іншыя працы рабіць. Чаму? Таму што, ну, я, прынамсі, іх ведаю. Да? То есть я ведаю, што яны могуць, а мяняць на штосьці, допустим, такое, скажем так, які нават не ведаеш, што яны могуць зрабіць, бо гаварыць можна шмат, а вось зрабіць, гэта ўжо трошкі... А самі будете што рабіць? Я бачыла, што вы свой дом, дзе жывеце, шмат што самі за сваімі рукамі зрабілі. Не, ну я таксама, што магу, то раблю. Швадліваць? Напрыклад, у чаусах тут больш складаней, скажем так, таму што тут стан такі, што трэба з нуля, бо там у горках мы там, я там што мог, то там сам раўняў, допустим, то. Хаця гэта не аплачваецца насамрэч, калі ты не спецыяліст у гэтым, то потом перарабляць цяжка. Вось. Таксама я, допустим, больш я даю ідэю, што трэба зрабіць, вось, а ўжо там мы разам спрабуем рэалізаваць, таму што тут маё заданне больш такое займацца лагістыкай, бо тут у нас праблема ёсць складанасці з набыццём будаўнічых матэрыялаў, таму займае гэты час таксама, каб хлопцы не ездзілі, напрыклад, па матэрыялы ці там эканоміць на дастаўцы, то гэтым займаюся я. Мяне хвалююць пытанне трыдэнцкай імшы. Ну, ёсць. Ёсць? Для вас што это? Не, ну гэта для мяне, так, для вас. Уже як неафіта, як чалавек, які прыйшоў у каталіцкі касцёл, які не ўспрыняў з кроўю мамы тую літургію, якая, да якой, ну, мне цяжка, пэўна, растлумачыць таму, хто быў ахрышчаны і вырас, да, у той рэчаіснасці, якая ёсць, да, то есть гэта праўда. Я да гэтай пары, я не баюся гэтага гаварыць, я да гэтай пары пазнаю навучанне касцёла, літургію касцёла. І бачу, я, в прынцыпе, мне здаецца, калісьці гаварыў там на этой размове, якая была там пра трыдэнцкую імшу з пані Аленай Хурс, так, здаецца, то я там гавару пра тое, што ёсць неадпаведнасць таго, што часам заўважаецца неадпаведнасць таго, што навучае касцёл пра літургію святой імшы, а што ёсць у рэчаіснасці. Да? То есть гэта не заўсёды. Так прывяла мяне, лёс прывёў мяне да трыдэнцкай літургіі, якая на працягу шмат стагоддзяў была такой узорнай літургіяй у рымскім касцёле. І вам вось цяпер чаусы, горкі і трыдэнцкая імша, это как бы вішенка на торце, так? Ну, трыдэнцкая імша, яна больш это хоббі такое, да, то есть, тым больш, што мы гэта робім разам з князом Міхалам Бубінам па чарзе, цэлебруем святую імшу ў Магілёве. Ну, прынамсі, пакуль ёсць людзі, калі іх не будзе, тады будзем думаць, што рабіць. Ну, я заўважыла, вы спецыяліст па такім імшам, на которые прыходзяць прыкладна 4-5 чалавек. Ну, а што зробіш? У вас бываюць у гэтай сувязі ці ў іншай крызісы вашага паклікання, вашай веры? Конечно, конечно. Я прывык ужо, ведаеце, цэлебраваць святую імшу. У буднія дні я не маю праблем з перажываннем святой імшы ў буднія дні. Больш у мяне ёсць, сапраўды, як святара, больш ёсць праблемы з перажываннем нядзелі. Не толькі таму, што там загружанасць нейкая, не пра гэта ідзе гаворка, ідзе больш гаворка, вось хацелася б, каб ўсё-такі людзей было больш. Я не такі дурны, як можа выглядацца. Ўсё ж такі хацелася б, каб былі поўны касцёл быў у чаусах, каб поўная была святыня нашая ў горках, каб была напоўненая капліца ў Мсціслаўі і таксама іншых месцінах, да, нашай Магілёўшчыны.
Ну, рэчаіснасць такая, я не магу пражыць жыццё за другого чалавека. І гэта не зможа зрабіць ні іншыя святары, якія служаць на Магілёўшчыне. І тут зноў жа гэтаму таксама на гэтым не звярталі ўвагу святары, якія уводзілі мяне ў Магілёўшчыну і наказалі пра тое, што трэба быць вельмі асцярожным нават тады, калі там будзе нейкі ўзрост, што лёгка да гэтага прывыкнуць і падумаць, што гэта твая заслуга, у сэнсе, што дзякуючы таму ці іншаму нешта атрымалася, што трэба настроіцца на тое, што могуць не прыйсці. Могуць не прыйсці. Але трэба чакаць. Трэба зрабіць усё для таго, каб яны мелі магчымасць, людзі, прыйсці на святую імшу. І быць гэтым сведкам, да, то есть, зноў жа, вот, чаму мы і гаворым пра тое, што Магілёўшчына гэта такая зямля місійная, да? Місіянеры, яны ж прыязджаюць зноў жа у місійную тэрыторыю для таго, перадусім, каб жыць і паказваць, што можна і трэба жыць з Богам. І як найбольш гэта можна рабіць на Магілёўшчыне. Просто здалёк, калі глядзіш вось здалёк сюды, в гэты бок, і на вашу тут прысутнасць. Ну, я не думаю, это такая прям прыгожая ўжо алегорыя, але пра пушку і вараб'ёў вельмі так напрошваецца выснова. У вас у сувязі з гэтым адчаю не ўзнікае? Не. Ну, вы для сябе так зрабілі такую вот ідэалагічны фундамент наконт місійнай функцыі Магілёўшчыны. Гэта дапамагае трываць. Магчыма, так. А што яшчэ? Не, ну я говорю, мне без розніцы, дзе я буду служыць. То есть я гатоў хоць заўтра выехаць з Магілёўшчыны, але калі я пакуль тут, я гатоў до конца, то есть до апошняй хвіліны, скажем так, нешта рабіць для таго, ну, каб не просто не прасядзець гэты час, не змарнаваць, бо, на жаль, у нас ёсць такія, ну, прыклады таго, што можна прасядзець. Ну, ведаеце, бо так шчыра кажу, мне ніхто б нічога не зрабіў бы, галаву б не адкруціў бы, калі б я сядзеў проста ў горках сабе, займаўся нейкімі сваімі асабістымі справамі і ездзіў сабе, дзе хачу, жыў бы для сябе, можна сказаць, да? Але гэта не святарства, то навошта быць святаром? А няма такого страху, што, ну, людзям уласціва, ну, не заўважыць і, напрыклад, не перажывайце, што вось вас тут не будзе, ну, з любой прычыны. Не, і таму тут ніхто не заўважыць адсутнасці. Адсутнасці святара? Вашай асабістай. Ну, ёсць таксама такое пачуццё. Што паклаў там лепшыя гады, кіламетры дарог, высілкі, інфаркт. Не, ну, па-чалавечаскі, конечно, часам такія хочацца нейкай такой, скажем так, такой акцэптацыі, скажем так, хочацца пачуць, ну, прынамсі таго, што мы не ворагі, да, то есть хочацца нейкай такой удзячнасці таксама, але яна ёсць, в прынцыпе. Ну, у сэнсе, я вельмі баюся пачуць, як вам сказаць, пачуць у той момант, калі я буду заканчваць служэнне, напрыклад, на Магілёўшчыне, пачуць самыя жорсткія словы у свой адрес. Это калі мне скажуць, калі будзе абвешчана, што я пакідаю Магілёўшчыну, мне скажуць, слава Богу. Я лічу, што гэта будзе самае вось. А ўсё іншае толькі плюс. Вы в Магілёў, вы сюды, в гэты рэгіён, патрапілі з цёплай сонечнай Італіі. Ну, было я чытала вашу біяграфію і заўважыла гэтыя 2 месяцы падрыхтоўкі да вялікай вучобы. Ну, так. Да, это была такая какая-то іронія лёсу, жарт пана Бога над вами. Чым стала для вас гэта трансфармацыя вас з будучага студэнта паспяховага... Патэнцыяльнага студэнта. Так і не стаў студэнтам, да, ну, вы маглі ім стаць. І я думаю, што вы тут вот так пра сябе кажаце, не падумайце, што я глупы. Я не думаю, што вы глупы. Я думаю, што вы вельмі вумны. Я думаю, што вы вельмі круты. Я думаю, што вы маглі бы дасягнуць такіх вышыняў, ну, дзесьці, вот, ну, можа, на міравым узроўні, але вы патрапілі менавіта сюды. Ці можна сказаць, што гэта быў какое-то такое пакаранне для вас, ці гэта было штосьці іншае? Толькі шчыра. Не кажыце мне пра патэнцыял Магілёўшчыны. Не, ну, ведаеце, тады, калі я
Расскажите шчыра, што было, калі вы сюды прыехалі раптам Калі з сонечнай Італіі? Калі я атрымаў прапанову, увогуле я атрымаў яе ў Вероне, дарэчы, атрымаў, проста мне прыслалі пісьмо, перадалі пісьмо, ліст ад арцыбіскупа, у якім было напісана. Пра гэта магу гаварыць, бо гэта афіцыйнае пісьмо, па сутнасці. У сувязі з пастырскай неабходнасцю мне трэба было тэрмінова вярнуцца у архідыяцэзію. Я абяцаў паслухмянасць нашаму пастару, таму я вярнуўся, правда, там не адразу, у сэнсе, ўсё ж такі ўдалося мне закончыць гэтыя моўныя курсы, бо былі заплачаныя грошы, і таму нашае кіраўніцтва дазволіла гэта зрабіць. Пасля адбылася размова, падчас якой мне было запрапанавана менавіта служэнне ў горках. Шчыра прызнаюся, я ўвогуле не ведаў, дзе яны знаходзяцца. Не ведаў настолькі, каб вы разумелі, па-першае, што я з Гродзеншчыны, а па-другое, я ў Магілёўскай вобласці быў толькі адзін раз у жыцці, хоць мне там ёсць родныя у Бабруйску, але я не быў ні разу. Прынамсі, я не памятаю, можа, у дзяцінстве, можа, мяне немаўлятам вазілі, магчыма. Але быў я толькі, як семінарыст, я быў толькі адзін раз у Магілёве, павінен быць месяц на практыцы у адной парафіі, не будзем гаварыць якая, а прабыў вельмі коратка, то есть не месяц, а толькі тыдзень, і ўсё гэта знаёмства, я там нідзе не быў, па сутнасці. Толькі ў гэтай парафіі там некалькі дзён пабыў, можна сказаць, пабыў на імшы, это горад Магілёў, в прынцыпе, таму як бы там некія там людзі былі пэўна на святой імшы, я ўжо так прызнаюся, нават не памятаю этой падрабязнасці. Таму прыехаў я, конечно, ў горкі, і згадзіўся я на горкі усляпую, я б сказаў бы так. Настолькі, што я ўвогуле не арыентаваўся, дзе, я так прызнаюся, занадта на карту не паглядзеў, не было там занадта калі, дзе гэта, што гэта. І прыезд быў цікавы. Але адзінае, што паколькі, зноў жа, это выйшла з паслухмянасці арцыбіскупу, адзінае, што я тады ўжо паставіў умову, што калі так, то, бо калі я згадзіўся, то выйшла наступная справа, калі я паеду, бо я толькі прыехаў, скажем так, толькі у той самы дзень, калі я прыляцеў з Італіі, я спаткаўся з арцыбіскупам, адразу была размова. Вось. Альбо на наступны дзень, альбо я ўжо не помню. Размова была гэта хіба 5 гадзін, здаецца. Мы пагаварылі, і я згадзіўся на горкі. Вы уяўлялі горкі, горы Апеніны, там, я не ведаю, што заснежаныя вяршыны. Для мяне гэта было сапраўды вельмі незнаёмае. Вельмі. Я прызнаюся, напэўна, гэта тое, што датычыць усіх святароў, якія не служылі на Магілёўшчыне. Мы не ведаем, і мы не цікавімся. Мы асуджаем. Мы прынимаем таксама, гэта самае кепскае, мы прынимаем рашэнне адносна Магілёўшчыны, не паспрабаваўшы нават нейкім чынам зразумець, паглядзець, выслухаць. І так было. Я малады святар, 2 гады святарства, то есть это ў 13-м годзе. Я в шоку, тому што я хацеў вучыцца, я не сказаў бы, што я там уже надта хацеў вучыцца, але это была прапанова нунцыя апостальскага Клаўдія Гуджэротці. Вось і тады так, але пасколькі абяцаў паслухмянасць, я згадзіўся, і адзінае, што паставіў умову, што я хачу, калі ўзнікла проста пытанне, калі я паеду на парафію, пасля аказалася, што не зусім, можа, пра гэта не трэба гаварыць, але аказалася, што я магу паехаць в отпуск, я магу адпачыць, у сэнсе, што я магу падумаць яшчэ, калі я там згаджуся паехаць. Я сказаў, што я хачу паехаць у гэту нядзелю, можа быць. І я паехаў. Я прыехаў у горкі 29 верасня 2013 года ў 15:25, я пра гэта ўжо неаднойчы усім расказваю амаль што. Чаму запомніў? Потому што, па-першае, гэта свята Міхала Арханёла, апекуна касцёла ў Беларусі, таму так сімвалічна склалася.
Ну і таксама таму, што я не змог даехаць спачатку. Думаў, што не даеду нават, бо сапсавалася машына па дарозе. І першы... Ну, і я пазваніў да святара, якога ведаў, які быў адказны таксама за горкі ў той час, які павінен быў мне перадаць парафію. І які, як я пазваніў, кажу, так і так, сапсавалася машына мая, кажу, дзе-то нейкая орша, не орша нейкая, ну, то это вось якраз вы як праязджалі, там мост такі, па Андрэеўшчыне, як ехалі, там мост, ось там за этим, перед этим мостом яна і перастала ехаць. І вось, і словы святара, які павінен перадаць парафію, кажу, слухайте, дапамажыце, хоць што, я не знаю, дзе я знаходжуся ўвогуле. Это зноў жа 13-й год. Тады там гэтыя навігатары там занадта, ну, як бы слабавата ўсё. Ну, як бы былі, але яшчэ так не вельмі. Я не ведаю, дзе я знаходжуся. Это, ён гаворыць, я не маю часу. Я ем абед. Вось такія былі пачаткі. Ну, першы дзень я таксама не вытрымаў. Калі закончылася імша, калі адбылося перадача парафіі, я пашоў, прабачце, ў туалет. Цяпер яго ўжо няма, там туалет у іншым месцы зроблены, а туалет там быў зроблены, получаецца, ну, такі, як у кватэры, такі вузкі, там, я не памяшчаўся, можна сказаць. Да? Ой, в смысле... Спачатку я зашоў у туалет і сапсаваўся ўнітаз, скажем так, разваліўся пада мной. Пасля я выходзіў, каб... Что-то мне током дало, короче, оказалось, что провод был скрученный, некий там накрученный, короче, як мне трахнул, током дало, ё-моё. Это, ну, то есть, пасля я зразумеў, это 29 вересня, и было, а я приехал с Италии. Там было сколько? Там 30 градусов тепла. Все было рознокольоровое. А тут минус 5 хіба было якраз у той год. Мяне трасло, як не знаю што. Я зразумеў, што холодна ў доме. Я зразумеў, што трэба нейкім чынам распаліць газавы кацёл, якім я ні разу не карыстаўся ў жыцці. Вот ні разу. Я чуть не спаліў хату. Вот этот дом, этот парафіяльны дом, я чуть его не спаліў. Я плюнуў, я выехаў. Я не змог. А куды вы выехалі? Я выехаў у суседнюю парафію, атрымліваецца, ў Шклоў. Там быў ксёндз Александр, які мы сябравалі і сябруем на гэтай пары, які проста прыгарнуў. Я можа, да яго пазваніў, але я не ведаў, дзе Шклоў ты знаходзіцца. Да? То есть, увогуле, ну, то есть, я увогуле не арыентаваўся. Вось. І прыколы далей працягнуліся. Назаўтра дом гэты быў на сігналізацыі. Этой не пажарнай, а этой міліцыі, охрана, ахова. И ну, там, ну, это таблетка, да, то есть это классно. То есть я приезжаю, я одразу в понедельник приехал, все, зашел в хату, все, чую, нечто там пищить, нечто, а что там пищить, непонятно. Знову ж, як не привыкши до этих всяких сигнализаций. Я зразумеў, что что-то не так тады, калі бачу в окно эти маячки. И я разумею, понимаете, вот я бачу, что бяжыць, подъехала машина с уключенными маячками, и мне приходит такое сенсование. А у меня нема ніякіх документов, якія пацвярджаюць, якім правом я тут знаходжуся. Ніякіх. Ні на документаў на дом, так атрымалася, ні на парафію. Хто я такі? Чаго я тут знаходжуся? І што я браў? Я взял паспорт, взял декрет, декрет у меня был, конечно. Это я выбегаю, руки вверх, меня ложат тваром вниз. Ну так было. Меня ложили, короче, так 5 раз, потом сказали, ксёндз, не включайте эту сигнализацию, и все. То есть так было. То есть потом я ее обрезал. То есть, ну, в смысле, это... Так, такие были початки. Гостиные горки вітаюць вас, цікавые, панство. Да, цікавые. Было так, мы не имели места молитвы, парафия не имела места молитвы, молились в этом доме, там текла крыша, там вельмі все так непросто было, але дзякуй Богу, мы набылі будынак, это суседні, сумежны, і які зрабілі, от з цягам часу зрабілі пад
такое месца малітвы асобнае, якое не было з 1866 года. Бо касцёл у Горках быў у свой час, але пасля паўстання Кастуся Каліноўскага ён быў зачынены, разабраны, і з таго моманту парафіяльнае жыццё заглухла, то есть па сутнасці 150 гадоў. То бок вам выпала такая магчымасць взбалтаць каталіцкае жыццё Не, ну в этом раёне. Не, ну пачаў ўсё ж такі пачалі мои папярэднікі, гэта ксёндз Віталій Марфель, які... А лесвіцу хто зрабіў? Чаўсах? Не, так это ў Чаўсах, это ў Чаўсах. А ў Горках это маё дзіцятка, можна сказаць, гэта капліца, якую я набываў. То есть там нічога не было надзвычайнага, у сэнсе нічога прыгожага. Гэта быў звычайны бамжатнік, у якім збіраліся бамжы. Вось, але дзякуючы падтрымцы шматлікіх людзей, нам удалося гэта зрабіць спачатку. Мы не планавалі там чагось надзвычайнага, але тое за тое і выйшла вось то, што выйшла. На сённяшні дзень я бы шмат чаго перарабіў. Амаль што ўсё перарабіў, ну але ўжо гэтага рабіць, пэўна, пакуль што не будзем. Пытанне напрыканцы. І так, я не зразумела. Шчасце гэта тут быць? На Магілёўшчыне? Ці выпрабаванне? Аднім словам. Я лічу, што на Магілёўшчыне перажываў найлепшыя і найгоршыя часы свайго святарства і жыцця ўвогуле. Калі б паўтарыць? Так. Можна? Было б... Ці паўтарыць Магілёўшчыну? Так. Непаўторную Магілёўшчыну паўтарыць. Ці можна ўжо без гэтага? Калі б вярнуць там верасень 2014 года, так, я б сказаў бы так, адзінае, што я б, можа, не згадзіўся б адразу, у сэнсе так услепую, да? То есть это так неправільна, так не павінна быць, ўсё ж такі трэба было спачатку разабрацца, што ў нас ёсць, чаго няма, дзе тое, што павінна быць і гэтак далей. У той жа час, так, згадзіўся б. Святарство был хороший выход в жыцці, хороший шлях. Ён ёсць. Ну, хороший. Я маю на увазе, не шкадуеце аб гэтым выбары? У дзяцінстве я калісь там марыў про тое, каб гадаваць коней там дзесьці на адшыбе. Ну, практычна так і ёсць. У лесе нейкім, да, падалей ад людзей. Вот вам статак, вот вам на отшыбе. Па сутнасці, у нейкім сэнсе так яно і ёсць. Такая... Я, насамрэч, я хоць і даволі адкрыты чалавек, але ў той ж раз таксама люблю такую і самотнасць таксама. То есть, ўсё ж такі, яна таксама патрэбная ў жыцці. Какому-нибудь хлопчыку, юнаку, які так вагаецца, ісці ці не ісці ў гэтае святарства, вы б сталі это раціць, ідзі, не пажалееш там? Лепш адказаць так. Паспрабаваць. Паспрабаваць, нават калі не атрымаецца, бо пасля можа шкадаваць усё жыццё. Лепш адказаць так і паспрабаваць, бо як бы это ж не праблема ўвогуле. На працягу семінарыі, ну, такі 6 гадоў, ёсць для таго, каб распазнаць, паспрабаваць распазнаць, ці гэта тваё ці не тваё. Я больш перажываю асабіста за тыя моманты, калі святар, які ўжо ёсць святаром, прынимае рашэнне пакінуць служэнне. Пра гэта мала гаворыцца, але гэта ёсць такая наша рэчаіснасць. Гэта больш балюча, гэта больш складана, гэта больш такая рана для касцёла. Для чалавека? І для чалавека таксама, бо можна шмат гаварыць, што крызісы і гэтак далей всякія. Ну, я перыядычна перажываю такія моманты, калі мне ўвогуле сапраўды хочацца просто ляснуць дзвярмі і выехаць. Ну, сапраўды хочацца. Вот так вот каларадку так срываць? Не пра святарства. Просто выехаць, каб я гэта не бачыў. Ну, можна ж было б выехаць ненадоўга. Конечно. Не, так я і часам, ну, можа, і выязджаю. Выехаць, так, забыць але ну, бываюць такія моманты такой роспачы, і рукі апускаюцца, тады, калі там былі такія моманты, калі вось такога незразумення. Але зноў жа на вазе, зноў жа гэты дар Божы, які, лічу, ёсць, які даволі кволы, які лёгка змарнаваць. Але які робіць ўсё ж такі мяне шчаслівым тут і цяпер. Дзякуй.
Выязджаем з гэтай туманнай трысцістэры з дзіўным пачуццём. Уразілі словы пра намаганні, якія ніколі не аплацяцца, але яны вартыя таго, каб іх здзяйсняць. Уразіла і пра касцёл, які сваёй прысутнасцю расвятляе ўсё навокал, і пра тое, што тут трэба служыць лепшым. Цяпер не змагу думаць інакш.